Толькі адзіны варыянт транзіту спрацаваў на постсавецкай прасторы. У яго толькі адна магчымасць, гэта Мікалай. Ён захапляецца Колем. Коля для яго улюблёны праект. Вось у мяне ёсць улада, а ўлада гэта вельмі прывабна. А ўлада гэта вельмі сексуальна. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роуда, вы на канале ТОК, і сёння мы з вами знаходзімся ў Кёльне. Кёльн – горад-мільённік, чацвёрты па велічыні ў Германіі. Менавіта тут знаходзіцца адзін з самых высокіх і самых вядомых сабораў не толькі Германіі, але і свету. Менавіта таму Кёльн часам называюць Домштат, літаральна саборны горад. А яшчэ ад назвы гэтага горада паходзіць слова «адэкалон», даслоўна «кёльнская вада». Калі заглыбіцца ў гісторыю, то можна адшукаць гандлёвыя сувязі ВКЛ з Кёльнам. Але сумны эпізод звязаў Кёльн з Беларуссю. У часы Другой сусветнай вайны яўрэяў з Кёльна вывозілі ў мінскае гета і знішчалі ў Трасцянцы. У 90-е і 2000-е хадзіў цягнік Мінск-Кёльн, і гэта быў, напэўна, самы заходні маршрут беларускай чыгункі. Вазілі сюды і дзяцей Чарнобыля. Цяпер тут жыве нямала беларусаў. У 2020-м мясцовая дыяспара ладзіла тут акцыі пратэсту. А яшчэ Кёльн – гэта горад карнавалу, бо тут штогод праходзіць найвялікшы ў Германіі і адзін з найвялікшых у Еўропе карнавалаў. А мы з вами прыехалі паразмаўляць з вядомым гісторыкам, аналітыкам Александром Фрыдманам. Паехалі. Што такое лукашызм? Дыктатура. Можаш апісаць нейкія прыкметы, якія вызначаюць яго? Па-першае, з лукашызмам там відавочна гэта персаналізм. Мы ж нават калі кажам лукашызм, мы ўзгадваем Лукашэнку. Гэта дыктатура не савецкая, з такімі вельмі сур'ёзнымі савецкімі прыкметамі. Я б сказаў, завязаная, канешне, на асобе Лукашэнкі. Гэта падпарадкаванне грамадства. Гэта парушэнне свабодаў, парушэнне правоў чалавека, знявага дэмакратычных каштоўнасцяў. І, канешне, гэта ў гістарычным сэнсе крок назад. Крок у мінулае. Калі паглядзець на тыповую траекторыю дыктатуры, то ў якім мы цяпер моманце знаходзімся? Я думаю, што мы знаходзімся ўжо ў канечнай стадыі, назовем гэта так. Гэта не значыць, што лукашэнкаўскі рэжым знікне праз 2-3 гады, але я думаю, што галоўная фаза, вось такі зеніт лукашэнкаўшчыны, ён ужо ў мінулым. Зараз для Лукашэнкі вельмі такое складанае пытанне. Ён разумее, што яго час сыходзіць. Ён жа сам кажа пра тое, што яго час сыходзіць. Я думаю, што гэта ў гэтым сэнсе гэта не какецтва. Ён сапраўды лічыць, што паступова яго час сыходзіць. І ўзнікае для яго пытанне, а што будзе далей? Ці атрымаецца захаваць у нейкай ступені хаця б гэты рэжым, каб была нейкая пераемнасць. Я думаю, што гэта для яго галоўнае пытанне, і ён будзе імкнуцца гэта зрабіць, але я не думаю, што атрымаецца. Так што у гістарычным сэнсе мы паступова рухаемся да апошняй фазы гэтага рэжыму. Ён можа, канешне, праіснаваць яшчэ 5 гадоў, можа нават, калі Лукашэнку пашанцуе 10 гадоў і гэтак далей. Я маю на ўвазе ў сённяшнім стане. Гэта ж не значыць, што пасля Лукашэнкі ў Беларусі адразу будзе дэмакратыя. Хто яго ведае? Але вось гэты лукашэнкаўскі рэжым, лукашэнкаўская дыктатура, і засталася не на такі вялікі тэрмін. Ці можна назваць рэжым Лукашэнкі фашысцкім? Гэта цяжкае пытанне. Тут, канешне, можна паглыбляцца ў тэрміналогію, у прыкметы фашызма. Безумоўна, некаторыя прыкметы такія класічныя, што тычацца асобы, яны прысутнічаюць. Але вось, напрыклад, у фашызме вельмі значную ролю адыгрывала партыя, фашысцкая партыя. Вось такой партыі, менавіта вось такога ўзроўня, у Лукашэнкі няма. Што тычыцца контроля грамадства, фашызм ён быў у прынцыпе, я б сказаў, хаця гэта ізноў жа і сярод гісторыкаў і палітолагаў спрэчнае пытанне, ці быў фашызм таталітарнай дыктатурай. Але я ўсё ж такі лічу сістэму Мусаліні, калі мы гаворым пра фашызм, таталітарнай, і ў гэтым накірунку Лукашэнка ідзе. Што цікава, гэта адбываецца ўжо, так мовіць, у апошні момант, у апошняй фазе рэжыму. То бок рэжым напрыканцы свайго гістарычнага існавання, ён робіцца больш жорсткім, і, канешне, калі мы будзем параўноўваць і ролю асобы і кантроль над грамадствам у той жа фашысцкай Італіі і ў сённяшняй Беларусі, канешне, мы знойдзем там падабенства. Але ізноў я б не называў вось так адкрыта гэты рэжым фашысцкім, бо ідэалагічна з італьянскім фашызмам гэты рэжым нічога супольнага не мае.
Зараз ёсць сур'ёзныя гісторыкі і палітолагі, якія называюць рэжым Пуціна рускім фашызмам альбо варыянтам расійскага фашызма. Але ізноў жа іх гэта таксама пытанне спрэчнае. Я бы гэтыя параўнанні, гістарычныя параўнанні, я б рабіў бы іх вельмі асцярожна. Яны, канешне, з прапагандысцкага пункту гледжання, з эмацыянальнага пункта гледжання не вельмі важны. Яны ўплываюць на людзей, калі мы паставім гэты лейбл фашысцкі рэжым. Калі ж мы ўсё ж такі будзем глядзець на прыкметы, асаблівасці, то ўсё выглядае больш складана. Ці ёсць у Беларусі культ Лукашэнкі? Культ Лукашэнкі ёсць, канешне, ён ёсць. Ён не такі моцны і не настолькі распаўсюджаны, я б сказаў бы так, як, напрыклад, у той жа Расіі з культам Пуціна. Я ўжо не кажу пра Італію з культам Мусаліні, альбо Іспанію з культам Франка, альбо Германію нацысцкую з культам Гітлера. Такога няма. Гэта, можа, звязана з асаблівасцямі Лукашэнкі. Ён у гэтым сэнсе чалавек больш, я б так сказаў, сціплы. Яму падабаецца, калі яго там называюць вялікім палітыкам, вялікім лідарам, чалавекам, які стварыў Беларусь і іншае. Так, яму гэта падабаецца, але ўсё ў межах. То бок, пакуль жа ў Беларусі няма такога, каб былі помнікі Лукашэнку, каб былі вуліцы імя Лукашэнку, плошчы імя Лукашэнкі. Так, ён прысутнічае ў школьных падручніках і пэўны культ, так што пэўны культ ён, канешне, прысутнічае, але не ў такіх ужо памерах. А чаму у нас не склалася вось па гэтым азіяцкім тыпе? Ну, мне падаецца, што беларусам гэта не падабаецца. Што беларусам вось гэтая перабольшанасць, яны яе адвяргаюць. І Лукашенко гэта разумее. Ён таму і гэта так не прасоўвае. Усё ж такі адносіны, стаўленне таго ж Лукашэнкі ў Беларусі, яны адрозніваюцца ад стаўлення да Пуціна ў Расіі. Да культу належыць яшчэ і павага. Вось калі мы возьмем там савецкі прыклад са Сталіным, канешне, у савецкім грамадстве шмат у каго быў не толькі страх перад Сталіным, які прысутнічаў, але і вялікая павага да яго. У беларускім выпадку вось павагі, ну, яна, канешне, сярод так званых ябацік, яна прысутнічае, так? Але калі мне падаецца ўзяць шырокія колы грамадства, вось такой павагі да Лукашэнкі, менавіта павагі, яе няма. Страх, канешне, ёсць. Страх у беларускім грамадстве відавочна пануе. Але павагі не. А які ты бачыш яшчэ вось прыкметы гэтага культу? Я так разумею, што, напрыклад, вось гэта шматхвілінныя апладысменты пасля ягоных прамоваў. Гэта адзін з такіх знакаў, так, правильно? Канешне. Ну, прысутнасць Лукашэнкі, напрыклад, у школьных падручніках. Тое, што мы гэтыя партрэты Лукашэнкі у чыноўнікаў назіраем. Тое, што, напрыклад, тыя ж чыноўнікі альбо прапагандысты там цытуюць Лукашэнку і кажуць, як казаў Лукашэнка, і нават пераймаюць яго лексіку. То бок, ён прысутнічае, і ў гэтым сэнсе я назіраю такое пэўнае зараз вяртанне да становішча ў 19-м, у 20-м годзе. Бо перад выбарамі таксама яны гэта накручвалі, што вось Лукашенко стварыў дзяржаву, іншае. Пасля пратэстаў 20-го года стала больш спакойна, трошкі больш спакойна, што тычыцца Лукашэнкі. А вось зараз яно выходзіць ізноў на гэты ўравень, зноў Лукашенко самы разумны, зноў Лукашенко гэта апошняе слова, гэта такі выдатны палітык, міжнародны ўзровень, без Лукашэнкі нічога не атрымаецца. То бок яны выходзяць на гэты ўзровень, но гэта абсалютна лагічна. Калі ім выходзіць на гэты ўзровень, калі не ў гэтым годзе, у 24-м годзе 30 гадоў Лукашэнкі ва ўладзе, 70 гадоў самому Лукашэнкі. То бок прыйшоў час рабіць такі сапраўдны культ. Але я ўсё ж такі думаю, што пры жыцці Лукашэнкі, пры палітычным жыцці Лукашэнкі, прынамсі, гэта не выйдзе на такі ўзровень, што тут там з'явяцца плошчы Лукашэнкі, вуліцы Лукашэнкі альбо помнікі Лукашэнкі. Я ўвогуле думаю, што ў Беларусі не будзе помнікаў Лукашэнку. Ну, во што Лукашенко паўсюль цягае з сабой шпіцу? Яму падабаецца. Ну, бач, Лукашенко, ён на такім узроўні знаходзіцца, ён не павінен уже думаць там пра грамадства. Ён нават не задумваецца. Вось, калі я бачу такія крокі ад Лукашэнкі, ён зрабіў гэта, ўсё роўна ёсць людзі, якія, ну як гэта так? Ну так жа не робіць. Ну гэта ж, ну зусім не так.
А Лукашенко так робіць. Ён лічыць гэта патрэбным. Вось яму падабаецца. Ён хоча, каб гэты шпіц быў зусім заўсёды разам з ім. Ён адчувае з ім сябе добра, упэўнена. Я не ведаю яго, мабыць, асаблівае стаўленне да гэтага шпіца. А ты не думаеш проста, што ў шпіца ёсць нейкая больш значная мэта? Напрыклад, ачалавечваць яго, так? Я не проста там дыктатар, які там... Я думаю, што гэта вось менавіта тое, што імкнецца нам даць лукашэнкаўская прапаганда. Тая ж Наталья Эйсман. Яна лічыць, калі паказаць там Лукашэнку, які коле дровы, альбо што яны там раней рабілі, розныя такія рэчы, пабытовыя, звязаныя з Лукашэнкам, салаты, якія ён там робіць, альбо са шпіцам, што вось гэта будзе такі погляд. Вось Лукашенко, ён таксама чалавек. Человек со своими особливостями, со своими жаданнями, со своими хобби іншае. Можа, гэта таксама і прысутнічае, вось як такога кшталту піяр, но гэта адлюстроўвае хутчэй за ўсё не ўяўленне самога Лукашэнкі, а ўяўленне тых людзей з яго атачэння. Думаю, што Лукашэнку самому у прынцыпе ўсё роўна. Я не думаю, што яго так вельмі важна для яго, што там нехта пра яго падумае, ці там, не ведаю, нейкі брытанскі таблоід апублікуе фота Лукашэнкі са шпіцам і будуць смяяцца з яго. Это яму абсалютна ўсё роўна. Ён пра гэта нават і не задумваецца, як мне падаецца. А як ты думаеш, навошта Колю, малодшага сына свайго, ён доўгі час з сабой паўсюль браў? Таму што гэта яго любімы сын. Яму хацелася праводзіць гэты час сынам. І я не думаю, што ён там хацеў сябе паказаць там нейкім добрым бацькам і ўсё астатняе, так бы мовіць, згуляць эфект, такі публічны эфект. Не, гэта асабістае. Ён захапляецца Колем. Коля для яго, напэўна, улюблёны праект, можа нават галоўны праект яго жыцця, калі ён там нешта пра Колю распавядае. Вось мы ж бачым гэтую сапраўдную бацькоўскую пяшчоту, якая прысутнічае, якая таксама і прысутнічае ў розных дыктатараў. Сталін таксама ставіўся, напрыклад, да сваёй дачкі Надзеі, ставіўся вельмі добра. Яна магла рабіць з Сталіным усё, што загодна. Ён там з ёй і гуляў раз-пораз і іншае. А Лукашенко, яго такое стаўленне да сына. Таму ён хацеў, каб ён быў побач з ім, каб сын пабачыў свет, каб сын таксама, адыгрываў ролю ў палітыцы, назовем гэта так. Я б не шукаў, вось мне падаецца, часта, калі ідзе там нейкі аналіз паводзінаў Лукашэнкі, ёсць такая тэндэнцыя шукаць нейкія падводныя камяні, шукаць там нейкія сур'ёзныя шматхадоўкі. Гэта не пра Лукашэнку. Лукашенко, канешне, чалавек вопытны, палітычна вельмі вопытны, 30 гадоў ва ўладзе перажыў столькі розных палітычных крызісаў і выжыў палітычна ў гэтых крызісаў. Так, вопыт у яго ёсць, і ён, безумоўна, у гэтым сэнсе таксама таленавіты палітык, так бы ён не пратрымаўся б столькі гадоў ва ўладзе, але шукаць там нейкія таямніцы, сур'ёзныя камбінацыі, Лукашэнку маляваць нейкім стратэгам, шахматыстам, гэта не пра Лукашэнку. Там усё куды прасцей і, мне падаецца, куды больш банальна. Гэта марная справа шукаць там у словах Лукашэнкі нейкія патаемныя сэнсы. Калі ты глядзіш на дзяўчат жанчын, які атачаюць Лукашэнку, які яго суправаджаюць у розныя месцы, паездкі, што гэта пра яго кажа? Мне глядзець на гэта з аднаго боку смешна, а з другого, увогуле, я прызнаюся шчыра, мне шмат у чым глядзець на Лукашэнку смешна. Смешна таму, што, тут можна сказаць, чалавек даўно не жыве ў Беларусі. Тое, што робіць Лукашенко, мяне асабіста не датычыцца. Лукашенко гэта сапраўды вельмі экзатычны дыктатар. І ён успрымаецца, дарэчы, у Еўропе менавіта як экзатычны дыктатар. Калі я праводжу сярод студэнтаў семінары на тэму Беларусі, на тэму Лукашенко, і пытаюся, а чаму вы ўвогуле прыйшлі на гэты семінар? Чаму вось вы цікавіцеся раптам Беларусю альбо Лукашенко? Яны кажуць, Лукашенко гэта ж смешна. Лукашенко гэта ж той дзядзька, які там кажа, што водка дапамагае, гарэлка дапамагае супраць ковіду і які гуляе ў хакей. Гэта ж вельмі смешна. Гэтая гісторыя з дзяўчынамі, гэта з таго боку. Канешне, гэта і пэўныя комплексы, і пэўнае жаданне
жаданне паказаць сябе з лепшага боку. Канешне, гэта сапраўдны сексізм. Ну, Лукашенко, ён жа вядомы сваім сексізмам. Паказаць, вось у мяне ёсць улада, а ўлада гэта вельмі прывабна. А ўлада гэта вельмі сексуальна. Тое, што ў мяне ёсць улада, гэта значыць, што сярод мяне, вакол мяне нават самыя прыгожыя дзяўчыны, і яны ловяць маё кожнае слово. І дарэчы, калі Лукашенко мае справу так з жаночай публікай, ён жа ажыўляецца. Вось колькі там было таму, там быў нейкі жаночы кангрэс альбо канферэнцыя, не ведаю, і там прыйшоў Лукашенко, як ён з імі размаўляе, і як там у яго ідэі розныя ўзнікаюць, і розныя абароты, якія ён ўжывае. Ну, бачна, чалавеку падабаецца. Чалавек праводзіць з задавальненнем час сярод жанчын у прынцыпе і сярод маладых жанчын. У чым заключаецца ідэалогія рэжыму Лукашэнкі? Тут добрае пытанне, ці ёсць увогуле ў гэтага рэжыма нейкая ідэалогія. Я не бачу у Лукашэнкі там нейкай апрацаванай ідэалогіі. У яго ёсць набор рэчаў, якія ён падхапіў у розныя часы свайго жыцця. Тое, што ён яшчэ падхапіў у савецкі час, калі працаваў агітатарам у гэтым аб'яднанні веды, усе гэтыя савецкія міфалагемы, савецкія ўяўленні пра захад, якія там раз-пораз у яго ўзнікаюць. Там потым 90-е годы уся гэтая канспіралагічная літаратура, якая выходзіла ў Расіі, трапляла таксама ў Беларусь. Усё гэта ён так трошкі падхапіў, і гэтыя ідэі яны раз-пораз выкарыстоўваюцца. Але каб там была нейкая сапраўдная ідэалогія, няма ёй. Мэта Лукашэнкі з 94-го года вельмі простая. Прыйшоў да ўлады і заставацца в этой уладзе, што б не было. У гэтым сэнсе Лукашенко такі абсалютны макіявеліст. Ён дзейнічае, не думаю, што ён калісьці чытаў Макіявелі, упэўнены нават, што ён не чытаў, а можа нават і не калі яго спытаемся, ён не скажа Макіявелі, хто гэта. Але вось гэтая галоўная ідэя узяў уладу і гэтую уладу не пакідаць, зрабіць усё, каб застацца максімальна працяглы час ва ўладзе, выкарыстоўваючы ўсе метады, якія магчымы, ўсё выкарыстоўваецца, пытанняў няма, маральных пытанняў, зразумела, няма. Вось гэта, напэўна, і ёсць Лукашенко і эсэнцыя лукашызму. Беларускаму менталітэту блізкая дыктатура? Гэта цяжкае пытанне, насамрэч. Можа, я нават зараз скажу рэчы, якія нашым гледачам будуць непрыемныя. У выпадку Лукашэнкі і лукашысцкай сістэмы заўсёды ж падкрэслівалася, што вось гэты рэжым, ён беларусам ментальна чужы. Вось Лукашенко гэта такі надзвычайныя абставіны, выпадковы, вось як Павел Шеремета і Светлана Калінкіна напісалі ў сваёй кнізе, выпадковы прэзідэнт, калі я не памыляюся. Так яно называлася. Што вось чалавек узяў гэтую ўладу, тое, што ён робіць з беларускім грамадствам, гэта абсалютна не беларуская. Тая жорсткасць, з якой ён кіруе, яна таксама нібыта не беларуская. Вось гэты пункт лечання, ён жа вельмі распаўсюджаны. Ён быў распаўсюджаны ў 90-е гады, што так бы мовіць, вось ён, Лукашенко, як маскоўскі праект, назовем гэта так. Гэта было распаўсюджана ў нулявыя гады, у пэўнай ступені, напэўна, і ў 10-е. Але я сябе задаю пытанне ад адваротнага. Калі б гэты рэжым сапраўды быў такім небеларускім, калі б гэта сапраўды былі нейкія там захопнікі, якія прыйшлі звонку і навязалі гэты рэжым, ці існаваў бы ён так насамрэч доўга? Думаю, што не існаваў. І тут трэба сказаць, як мне падаецца, як гісторыку і як чалавеку, які таксама пражыў гэтыя 90-е гады ў Беларусі, у другой палове 90-х, мне падаецца, што выбар беларусаў на карысць Лукашэнкі і на карысць лукашэнкаўскай мадэлі, ён быў не выпадковым. Гэта было сапраўды тое, што жадалі беларусы у большасці сваёй у другой палове 90-х. І вось такога папулісту Лукашэнкі на чале Беларусі, і аўтакратыю, якую ён пабудаваў. А цяпер мы можам сказаць, што гэта ўжо ў мінулым? Я спадзяюся, што так. Дыктатуру. Спадзяюся, што так. Вось 20-й год для мяне асабіста ён стаў такім абсалютна новым вопытам. Адбылося тое, чаго я не чакаў. Бо мой тэзіс сапраўды быў, што вось беларусы з Лукашэнкам прызвычаіліся для Лукашэнкі, гатовыя надалей жыць з Лукашэнкам,
та апошняга, так бы мовіць, што ў Беларусі нічога ў гэтым сэнсе не зменіцца, а што вось гэтыя такія рэчы, як свабода, дэмакратыя. Ну так, ёсць людзі, якія жадаюць свабоды і дэмакратыі, но яны, безумоўна, не ў большасці, як мне тады казалася, і, безумоўна, яны не гатовыя рызыкаваць сур'ёзна дзеля свабоды і дзеля дэмакратыі. Вось у мяне было такая ўпэўненасць у 2020 годзе, што ў 2020 годзе будзе такі тыповы беларускі сцэнарый. 9 жніўня альбо 10 жніўня выходзяць 9 в ноч 9 на 10 выходзяць людзі, яны пратэстуюць, іх збіваюць, як это звычайна рабілася, ідуць там масавыя арышты, наступны дзень яшчэ нешта адбываецца, а потым усё так заціхае. Ну, такі-то, як яно было, напрыклад, там у 10 годзе і іншае. А гэтым разам было інакш. Калі я вось пабачыў гэты жнівеньскі тыдзень з 9 па 16, асабліва 16, што адбывалася, у мяне былі вельмі вялікія вочы. Сапраўды, там іншыя ўжо людзі жывуць. Гэтыя людзі сапраўды для іх годнасць шмат што значыць. Яны прагнуць свабоды, яны прагнуць дэмакратыі, яны гатовыя змагацца. Вось што галоўнае. І гэта быў для мяне вельмі такі пазітыўны вопыт. Я шмат у чым, мне падаецца, адкрыў для сябе ў 2020 годзе Беларусь. Ну і па-ранейшаму гэтае пытанне для мяне застаецца. Гэта ўжо такое прафесійнае пытанне. Ну, як так атрымалася, што мы гэта не пабачылі? Я маю на ўвазе тыя, хто лічыць сябе экспертам. А я ўсё ж такі і шмат займаўся і беларускай гісторыяй, і сачыў за беларускай палітыкай. Чаму як так атрымалася, што мы гэта абсалютна не прадбачылі, не зразумелі? Што мяне трошкі супакойвае, што я не адзін такі, па-першае. Далёка не адзін. І па-другое, тыя калегі, тыя знаёмыя, мае сябры, якія з Беларусі і некаторыя яшчэ і жывуць да сённяшняга часу ў Беларусі, з якімі я гэта абмяркоўваў у 2020 годзе, яны цалкам падзялялі маю пазіцыю. Яны мне таксама казалі, будзе як заўсёды. 9-го, канешне, людзі выйдуць, яны будуць пратэставаць. Ну, а як жа інакш? Як жа? Гэта ўжо свайго кшталту беларуская традыцыя. Ну, а потым усё будзе як заўсёды з Лукашэнкам далей. Калі спрабаваць адшукаць нейкі карані таго, чаму беларусам доўгі час была блізкая дыктатура, вось, напрыклад, гісторык, дэпутат Ігор Марзалюк там прыйшоў да высновы, што гістарычна беларусам блізкі вобраз лідара князя. І, адпаведна, гэта цягнецца вельмі шмат стагоддзяў. Ці мае ён рацыю? Ну, калі паглядзець на гісторыю, і зноў жа, што робіць Марзалюк? Марзалюк робіць тое, што робяць усе гісторыкі, я б нават сказаў, прапагандысты з гістарычным бэкграўндам, якія працуюць на Лукашэнку. Яны імкнуцца тое, што ёсць сёння, нейкім чынам гістарычна абгрунтаваць. І паказаць, што вось гэта прадвызначана, што Лукашэнка гэта не нейкая выпадковасць, што вось яно так павінна быць. Калі паглядзець ў гісторыю, так пайсці ў глыб гісторыі, то, канешне, ёсць аргументы, іх можна знайсці і у падтрымку гэтай тэзы Марзалюка. Але, ізноў жа, я не лічу, калі вось ўсё ж такі паглядзець на тыя 90-е гады, як яно было ў Беларусі ў 90-е гады, і як яно было ў другой палове 80-х, ды ўвогуле ўсё развіццё Беларусі ў 20-м стагоддзі, я б не сказаў, што вось гэты вектар да дыктатуры, гэты вектар быў абавязковы. Усё магло скласціся насамрэч інакш. Іншая справа – гэта роль асобы ў гісторыі. І тут Лукашенко адыгрывае важную ролю. Магло б Лукашэнкі, канешне, на гэтых выбарах 94-го года не быць. Тады Беларусь, можа, пайшла б зусім па іншаму вектару. Вектар, дарэчы, мог быць яшчэ горшым, напэўна, калі перамог Вячаслав Кебіч, можа, ўжо і Беларусі як дзяржавы не існавала бы на сённяшні момант. Ну, і ён, канешне, мог быць па і куды лепшым, калі б там перамаглі дэмакратычныя кандыдаты, напрыклад, той же Станіслаў Шушкевіч, альбо Зянон Пазняк. Ну, то, што тычыцца Зянон Пазняк, это ўсё такія гіпатэтычныя рэчы, канешне, хто яго ведае, як бы ўсё адбывалася, але я не лічу, што беларусы гэта тыя людзі, якім патрэбна дыктатура. Ну, гэтае жаданне, людзі прагнуць да свабоды, звычайна прагнуць да свабоды, і прагнуць усё ж такі да дэмакратыі, паколькі дэмакратыя ва ўсіх сэнсах, яна лепшая, яна гуманістычная за дыктатуру. А чаму яны так доўга цярпелі дыктатуру? Яны цярпелі з дыктатуру, мне падаецца, галоўным чынам праз две прычыны, два чыннікі.
Першы чыннік гэта ўсё ж таки тое, што ў часы Лукашэнкі эканамічнае становішча і становішча з бяспекай, і іншыя вось такія базавыя пытанні, яно было адносна нармальным, назовем гэта так, але яна вось гляджу, як гэта развівалася, шмат хто сапраўды жыве сёння ў куды лепшых умовах, чым, напрыклад, у тыя ж 90-е гады. У тым сэнсе, што значная колькасць людзей сваё эканамічнае становішча палепшыла з 90-х гадоў, альбо прынамсі не пагоршыла. Гэта першы момант. Другі момант гэта тое, што сапраўды сітуацыя была больш-менш стабільнай у тым сэнсе, там не было да апошняга часу нейкай ваеннай пагрозы, не было тэрарызму. Мінск і не толькі Мінск лічыўся ў прынцыпе досыць бяспечным горадам. З крымінальнага пункту гледжання такіх значных праблемаў сапраўды не было. Гэтыя моманты вельмі важныя, яны гэта давала людзям магчымасць суіснаваць у гэтых умовах дыктатуры. А другой момант усё ж такі з тым, што поўнага кантролю над грамадствам у лукашэнкаўскія часы, прынамсі да 20-го года не было. Людзі маглі ў сваіх пэўных нішах існаваць. Яны ведалі, вось калі я не раблю тое, я магу у прынцыпе існаваць. Калі я там у сябе ў хаце размаўляю з сябрамі надзейнымі і распавядаю там нейкія анекдоты пра Лукашэнку, альбо кажу там, што Лукашенко дурань і іншае, за гэта мне нічога не будзе. Я ж не раблю гэта ў публічнай прасторы. Я, у прынцыпе, вяду сябе як такі канфармізм. І людзі, і шмат людзей, яны былі гэтым задаволены. Ім гэты рэжым не падабаўся. Шмат што не падабалася, але жаданне рызыкаваць нечым, каб выступіць супраць гэтага рэжыму, яго ў 20-м годзе у значнай колькасці людзей у Беларусі не было. У 20-м годзе сітуацыя, канешне, відавочна змянілася. Наколькі сёння рэжым Лукашэнкі стабільны? Выглядае стабільна. Вось тут вельмі важны момант. Мы ж знаходзімся ў моманце. Наколькі ён трывалы насамрэч сёння ёсць і не, мы гэта зможам толькі сказаць у той момант, калі гэты рэжым знікне. Вось калі рэжым знікне, мы будзем казаць, глядзіце, мы лічылі, што ён абсалютна трывалы, што з ім нічога не адбудзецца, а вось ён раптам за 2 тыдні знік. Калі з людзьмі ў Румыніі на пачатку 89-го года размаўлялі, казалі, як там выглядае з Чаўшэску, вось гэты рэжым Чаўшэску, ён стабільны, канешне, абсалютна стабільны, дзяржбяспека, румынская секурытаты працуе, усё, дыктатура, ніякіх шансаў, ці будзе існаваць гэты рэжым у бліжэйшым будучым. Канешне, будзе існаваць, куды ён можа падзецца. Тое ж самае, калі ў 89-м годзе экспертам па ГДР задавалі пытанне, як там будзе з Берлінскай сцяной? Колькі яны праіснуе яшчэ? Будзе яшчэ і праз 10 гадоў, і праз 20 гадоў яно будзе існаваць. Там стабільны рэжым. Вось пратэсты там жа нейкія ідуць. І што там ідуць пратэсты? Там жа чырвоная армія стаіць у сваіх казармах. Калі што, будзе як заўсёды, выйдзе чырвоная армія, і ўсё скончыцца. І не будзе нічога, бо шансаў няма. Усё трывала, супакойцеся. І што мы бачым? У 89-м годзе, напрыканцы 89-го года, ужо не было ў ГДР дыктатуры. І не было дыктатуры у Румыніі. Сённяшняя лукашэнкаўская дыктатура выглядае трывала. І зноў жа, іншадумства задаўлена, спецслужбы працуюць, армія і армія, КДБ і іншая, відавочна, на баку рэжыма. Лукашенко нават сябе дазваляе зараз вандроўкі ў розныя краіны не на адзін дзень. Вось выглядае ўсё досыць стабільна. Але магчыма, унутры рэжыма, і гэта асаблівасць аналізу любой дыктатуры. Пра дыктатуру ў нас толькі ўрыўкі інфармацыі. Мы амаль не ведаем, што адбываецца з лукашэнкаўскім чынавенствам. У нас няма інфармацыі пра настрой у беларускім войску. Мы не ведаем, наколькі КДБ сапраўды адданы Лукашэнку, альбо ўжо даўно арыентуецца на Маскву. І у нас ёсць знешнепалітычны фактар, канешне, які можа усё змяніць вельмі хутка. На межах Беларусі ідзе вайна, і Беларусь уцягнута ў вельмі сур'ёзнае глобальнае супрацьстаянне паміж Расіяй і Захадам. І ўсе гэтыя фактары могуць вельмі хутка змяніць сітуацыю. То бок мы павінны ацэньваць
тое, што інфармацыя да нас прыходзіць і стан гэтага рэжыма, мы павінны гэта ацэньваць крытычна. Даведаемся ў будучыні, ці трывалы ён сёння ці не. Чаго найбольш баяцца дыктатары? Дыктатары баяцца народу, дыктатары баяцца любых пратэстаў, дыктатары баяцца таксама, паколькі яны звычайна амаль заўсёды канспіролагі, яны баяцца і ўсякіх унутраных пераваротаў. Але перш за ўсё яны, канешне, баяцца пратэстаў, вялікіх пратэстаў, народных пратэстаў. Чаму яны так баяцца людзей, калі яны іх запужваюць, калі яны іх рэпрэсуюць, калі яны даюць магчымасць свабодна выказвацца, не кажучы пра тое, што дзейнічаць? Яны баяцца, што людзі, калі яны сапраўды пачнуць разважаць, калі яны будуць рэфлексаваць, яны зразумеюць, што гэтая сістэма з дыктатуры, жорсткай дыктатуры абсалютна, што гэтая сістэма, па-першае, што яна амаральная, па-другое, што гэта сістэма прыгнёту і што яны могуць выступіць супраць гэтай сістэмы прыгнёту. Таму кожнаму дыктатару гэта досыць цяжка зрабіць там нейкі кампраміс. Мне прыгадваецца, напрыклад, прыклад з Франциска Франка. Калі ў Іспаніі, у тыя 60-е, у 70-е гады, асабліва ў 60-е, было пытанне, эканамічнае пытанне, а што мы робім, напрыклад, з нашай інфраструктурай, з нашымі курортамі? Ці можам мы, напрыклад, адбудоўваць курорты, запрашаць людзей, каб яны прыязджалі? Дык гэта ў іспанцаў, у іспанскага кіраўніцтва, там было вельмі цяжкае пытанне. З аднаго боку, яны жадалі зарабіць, безумоўна, каб прыязджалі, адпачывалі, і гэта было б добра для іспанскай эканомікі, а з другога боку Франка дакладна ведаў, а хто там будзе прыязджаць? А там будуць прыязджаць замежнікі, а яны будуць прыязджаць з дэмакратычных краінаў, а некаторыя з іх ведаюць іспанскую мову. Яны могуць размаўляць з мясцовымі. А што будзе, калі яны будуць размаўляць з мясцовымі? Як яны будуць уплываць на мясцовых? Ці людзі, якія жывуць у Іспаніі, зразумеюць, шмат хто зразумеюць, што дыктатура гэта далёка не лепшая, а можа сапраўды лепш у дэмакратычным грамадстве. Вось таму такая пагроза такіх кантактаў і ўвогуле нейкай вольнасці, якая дазволіць зразумець, што дыктатура гэта зусім не добра, што дыктатура гэта дрэнна, што дыктатура гэта прыгнёт, вось гэтага баяцца дыктатары вельмі. А ты для сябе адказаў на пытанне, чаму нават сёння ў Беларусі нейкая частка людзей падтрымлівае Лукашенка, разумеючы, што за ім стаіць. Яны ведаюць пра рэпрэсіі, яны ведаюць пра катаванне на Акрэсціна і так далей. Яны разумеюць, канешне разумеюць, но ў том сэнсе разумець, што гэта за рэжым, гэта не значыць адмовіцца ад гэтага рэжыма і перастаць быць яго прыхільнікаў. Праблема беларусаў, вялікай колькасці беларусаў, заключаецца ў тым, што іх няма вопыта жыцця ў дэмакратычнай краіне. Людзі, якія жывуць у Беларусі, правялі ўсё сваё жыццё ў Беларусі, альбо большую частку гэтага жыцця, сацыялізацыя якіх прайшла ў Беларусі, яны не ўяўляюць, да канца не ўяўляюць, прынамсі, альбо ведаюць гэта толькі тэарэтычна, што такое дэмакратыя, што такая вольнасць, што такое свабода. Калі ў цябе няма гэтага вопыта, калі ты не ведаеш, як жыць у дэмакратычным грамадстве, не ведаеш, што гэта значыць самаму прымаць рашэнні, не быць там цалкам залежным ад дзяржавы, то без гэтага вопыта вельмі цяжка. У дыктатуры ў гэтым сэнсе ёсць пэўныя рэчы, якія гэтым людзям дапамагаюць. У тым сэнсе дапамагаюць, бо за іх рашэнне прымае дзяржава, за іх рашэнне прымае ўрад галоўны. Яны проста існуюць у гэтай сістэме, яны не мусяць прымаць там нейкія эсэнцыяльныя рашэнні. І для шмат каго гэта прывабна. Вось з антычнасці ёсць такі так званы парадокс раба. Вось жыў раб, і гаспадар ставіўся да яго досыць добра. Ён атрымліваў і ежу, ён атрымліваў напоі, яго ніхто не збяваў. Яму было жыць у гэтай сістэме вельмі утульнай. Але вось напрыканцы жыцця гаспадар вырашыў: усё, раб, ты вельмі добра папрацаваў на мяне, усё жыццё ты на мяне працаваў, я вырашыў зрабіць цябе вольным чалавекам. Цяпер ты вольны. Ты вольны, ты можаш ісці куды ты хочаш, ты можаш рабіць усё, што ты хочаш. Я не прымаю больш ніякіх рашэнняў, якія тычацца тваёй асобы, ты цалкам вольны. Вось гэтага чалавека вызвалілі. Ён усё сваё жыццё пражыў у гэтай рабстве. І ён, у прынцыпе, быў задаволены, ён нават не ведаў, што можа быць інакш.
А вось што рабіць цяпер? Трэба шукаць там нейкім чынам ежу, трэба шукаць, дзе жыць, трэба прымаць нейкія рашэнні. І вось парадокс гэтага раба заключаецца ў тым, што ён прыходзіць да свайго гаспадара і кажа: возьми меня для сябе, я не магу больш. Гэтая свабода, гэта цяжка. Тут трэба самому пра сябе клапаціцца, трэба нешта шукаць, трэба нешта рабіць, што я не ўмею рабіць і не жадаю рабіць. З табой я жыў вельмі добра, я цалкам задаволены, і гэтая свабода мне цалкам не патрэбна. Людзі не нараджаюцца свабоднымі, альбо не тое, што свабоднымі, не нараджаюцца дэмакратамі, скажам так, так будзе больш трапна. Яны дэмакратамі становяцца. А каб яны разумелі, што такое дэмакратыя, трэба жыць у дэмакратычным грамадстве. Шмат людзей, якія жывуць у Беларусі, ну, можа, не шмат, не будзем перабольшваць. Людзі, ёсць сапраўды людзі, якія жывуць у Беларусі, і я ведаю дастаткова такіх выпадкаў, нават прыватна ведаю такіх людзей, якія кажуць, што Лукашенко, канешне, гэта дрэнна, Лукашенко мне не падабаецца, і сістэма ў нас таксама зусім недобрая, але гэтая заходняя дэмакратыя, вось гэтая ліберальная заходняя дэмакратыя, не, прабачце. Хай не будзе Лукашэнкі, ён надакучыў, ён такі своеасаблівы. Не, Лукашенко не. Хай будзе іншы, але не абавязкова дэмакратычная сістэма. То бок трэба ж прызнаць, што тыя людзі, якія ў 2020 годзе выходзілі і пратэставалі супраць Лукашэнкі і хацелі, каб сышоў Лукашенко, яны не абавязкова ўсе былі дэмакратамі і жадалі, каб у Беларусі была дэмакратычная сістэма. Мне здаецца, што гэта можна параўнаць таксама з беларускай турмой, што частка зняволеных, якія выходзяць, не знаходзяць сябе ў свабодным свеце, не ведаюць, што рабіць і вяртаюцца ў турму. Так, у пэўным сэнсе так. Я, дарэчы, назіраю гэта і сярод беларусаў, якія з'ехалі ў 2020 годзе. Вось сярод сваіх знаёмых, з якімі я там камунікаваў, якія расчараваны заходнім грамадствам, якія там, я не кажу там пра Польшчу, пра Літву, дзе сапраўды такі дэмакратычны вопыт не такі ўжо вялікі. Ёсць, напрыклад, там вопыт Германіі, Францыі, гэта зусім іншы дэмакратычны вопыт, здесь зусім іншая дэмакратычная традыцыя, но я гэта чую вельмі часта ад людзей, што вось тут не. У Беларусі, канешне, з лукашэнкаўскай Беларусі там дрэнна, там дрэнна, гэта, але і тут такія праблемы, і тут нам недалёка не ўсё падабаецца, і гэтая дэмакратыя, якая тут ёсць, можа, і таксама яе ёсць хібы. Гэта вельмі такі цікавы момант. Дарэчы, не толькі тычыцца беларусаў, гэта тычыцца і украінцаў, якія прыязджаюць пасля 22-го году і вельмі моцна крытыкуюць тое, што яны тут бачаць. Так бок, тыя людзі, якія не жадаюць жыць у дыктатуры, як у выпадку Беларусі, не абавязкова жадаюць жыць адначасова ў дэмакратычным грамадстве. Хочу згадаць неверагодную гісторыю партугальскага дыктатара Антоніо Салазару. Пасля інсульта ягоныя паплечнікі адхілілі яго ад улады, сказалі пра гэта народу, але самому дыктатару ніхто не рашыўся пра гэта сказаць, і ён да смерці ще пару гадоў думаў, што ён кіруе краінай, якой ж даўно як бы не кіруе. Просто цяжка сабе, канешне, гэта все уявіць. Лукашенко можа так скончыць? Можа. У тым сэнсе, што Лукашенко, страх атачэння лукашэнкаўскага перад ім, ён велізарны. Таму, калі там ідуць нейкія размовы пра тое, пра ўнутраныя змовы, перавароты і іншае, мне гэта падаецца неверагодным. Калі я назіраю, вось якая ідзе камунікацыя, як яны ставяцца да Лукашэнкі, як яны глядзяць да Лукашэнкі, нават такія топ-чыноўнікі, як Галоўченка, Хрэнін, Вальфовіч, Церцель, Качанова. Ну, Качанова гэта ўсё роўна такі надзвычайны прыклад. Там гэты страх перад Лукашэнкам, ён абсалютна відавочны. Так што падайсці да Лукашэнкі і сказаць яму тое і тое, вось, гэта ім было б складана. Але ізноў жа, гісторыя звычайна, яна, як вядома, не паўтараецца, і гэты прыклад партугальскі, ён, канешне, у гэтым сэнсе своеасаблівы. Але паведаміць там нешта Лукашэнку непрыемнае, гэтым людзям, безумоўна, было б вельмі цяжка. Дыктатура чорных палкоўнікаў у Грэцыі скончылася пасля ваеннай паразы. Гэта можа быць таксама нейкім сцэнаром для Беларусі?
У Беларусі все ж таки трошки інакш. Там у Грэцыі гэта сапраўды была армія, якая кіравала дзяржавай. Гэта была абсалютна кансерватыўная і жорсткая дыктатура. У беларускім выпадку Лукашенко, канешне, выкарыстоўвае ўсё больш і больш людзей з ваенна-чэкісцкім бэкграундам. У гэтым сэнсе мілітарызацыя беларускага кіраўніцтва, яна, канешне, назіраецца. У сэнсе военной паразы, ну, калі будуць там нейкія турбуленцыі для России, сур'ёзныя турбуленцыі, яно можа пайсці ў гэтым накірунку. Але я ўсё ж таки б сказаў, што ў Грэцыі яна сітуацыя была такая досыць спецыфічная і звязаная з асаблівасцямі грэцкага грамадства. Беларускія ўлады апошнім часам ўсё відавочней рыхтуюць грамадства да вайны. Вось ты як гісторык, так, як палітолог, аналітык, як лічыш, дыктатура непазбежна прыводзіць да вайны? Не, такога, што гэта такі асаблівы вектар, які дыктатура павінна прайсці, не. Мы маем, ёсць хапае дыктатур, якія войны не вялі. Гэта не абавязкова. Гэта зусім не абавязкова. Калі мы там паглядзім нават на сацыялістычныя дыктатуры, там кшталту Румыніі, Балгарыі, Албаніі, яны не вялі войны. То бок вайна не з'яўляецца абавязковым вектарам. Але ў сённяшняй становішчы, сёння ўсё ж такі ў Беларусі іншае становішча. Беларусь уцягнута ў гэтыя працэсы. І Беларусь знаходзіцца пад уплывам, пад фактычным кіраўніцтвам у гэтым сэнсе Расіі. Рашэнне пра тое, ці будзе Беларусь удзельнічаць у нейкіх войнах, яны ж прымаюцца не ў Мінску, яны прымаюцца ў Маскве. У гэтым сэнсе Беларусь гэта адзін з фактараў і адзін з інструментаў расійскай палітыкі. Лукашенко, я думаю, не жадае ваяваць, навошта яму гэта патрэбна. Ён у гэтым сэнсе, ён разумее, што вайна, калі Беларусь будзе ўцягнута ў вайну, гэта азначае турбуленцыі, гэта азначаюць праблемы і велізарныя праблемы, перш за ўсё, для яго ўласнага рэжыма. Мы не ведаем, што насамрэч будзе з беларускім грамадствам, калі Беларусь будзе цягнута ў вайну. Тут ёсць зусім розныя сцэнарыі і паводзінаў людзей, якія жывуць у Беларусі, і паводзінаў беларускай арміі. Ну, гэта іншая гісторыя. Лукашенко ведае, што ад гэтага сітуацыя, уласна кажучы, для яго не палепшыцца. Ён хацеў бы гэтага пазбегнуць. Але адначасова ён ведае, што гэтыя пытанні будуць вырашацца не ў Мінску, гэтыя пытанні будуць вырашацца ў Маскве. А украінская вайна поўнамаштабная, Расія з Украінай, яна была непазбежнай? Калі б мы размаўлялі бы ў 22-м годзе перад гэтай вайной, альбо калі б мы размаўлялі ў 14-м годзе, я б выказваўся больш стрымана. Гэтая вайна Расіі супраць Украіны, гэта была та вайна, якую у тым ліку і аналітыкі не жадалі прадбачыць. Вось менавіта я выкарыстаю гэтую фармулёўку, не жадалі прадбачыць. Сённяшняе, калі мы глядзім на гэтыя падзеі, сёння 14-й год, 13-14 год, потым усё, што было пасля 14-го году, расійскі ультыматум 21-го года, паводзіны Расіі ў 22-м годзе, усё лагічна, усё выстрайваецца ў лагічны ланцужок. Сёння так, я кажу так, Пуцін для сябе відавочна яшчэ ў 14-м годзе вырашыў, альбо ён верне Украіну пад свой кантроль мірным шляхам, нейкім чынам, альбо будуць спрабаваць ваенным. Сёння гэта здаецца відавочным. Тады, калі ты жывеш так у моманце, ты гэта шмат у чым бачыш не так, і ёсць рэчы, якія ты проста не жадаеш бачыць. Як вайна, што ўвогуле ў Еўропе можа адбыцца вайна, што будзе такое становішча, як яно ідзе сёння. У гістарычным аналізе ёсць адна вельмі добрая рэч. Гісторыкі займаюцца пытаннямі, гісторыямі, якія скончыліся. Вось падзеі скончыліся, і ты можаш спакойна браць крыніцы і займацца аналізам гэтых крыніц. Гэта прыемна, ты ведаеш, больш ужо нічога не атрымаецца. Проста больш нічога не атрымаецца. Таму, калі я ўжо пачаў займацца аналізам актуальных палітычных пытанняў, я зразумеў, насколькі добра быць насамрэч гісторыкам. Паколькі гісторыкі, ім не трэба улічваць тое, што зараз адбываецца. Яны звяртаюцца да мінулага. А калі ты аналізуеш актуальныя падзеі, ты разумееш, што, магчыма, твой аналіз сёння зроблены ў моманце, ты ўпэўнены, што так яно ёсць, але праз нейкі час усё ідзе інакш, і ты разумееш, што ёсць фактары X,
і гэтак далей, якія ты просто не ўлічыў, якія ты просто не пабачыў. Так што размаўлялі б мы ў 21 годзе, я б, напэўна, сказаў не. Гэта абсалютна не вызначана, што яно дойдзе вось да таго, да чаго яно дайшло. А сёння, размаўляючы сёння, конечно, я скажу так. Сёння гэта выглядае так, што інакш яно быць і не магло. Лукашенко не раз намякаў, што ў выпадку перамен у Беларусі, змены сістэмы, змены вектара, заўжды будзе побач Расія з танкамі, якая можа ўвайсці і вырашыць любую праблему. Вось як беларусам вырвацца з гэтага заганнага кола, таму што Расія заўжды будзе побач са сваёй арміяй. Расія сапраўды будзе побач, але, па-першае, гэта не значыць, што Расія заўсёды прадвызначана будзе такой, як яна ёсць сёння. Канешне, Расія нават можа быць горшай, чым яна ёсць сёння. Пуцін гэта вельмі дрэнны варыянт, але, як вядома, у Расіі магчымы і куды больш горшыя варыянты, чым пуцінскі. Я не належу да тых людзей, якія лічаць, што ў Расіі, калі мы кажам пра Расію, дэмакратыі не можа быць у прынцыпе. І зноў жа, людзі не нараджаюцца дэмакратамі. Калі мы кажам, што вось Расія ў прынцыпе і рускія не могуць быць дэмакратамі, ну гэта ў пэўным сэнсе гэта расійская пазіцыя. Кожны чалавек можа быць дэмакратам у незалежнасці ад яго паходжання. Так што я б нават не выключаў, што калісьці дэмакратычнай можа стаць нават і Расія. Хаця сёння гэты сцэнарый выглядае абсалютна фантазёрскім і абсалютна фантастычным. Уплыў Расіі ён вельмі сур'ёзны, але давайце не будзем яго перабольшваць. І ў Беларусі, і на Захадзе ёсць такое ўяўленне вось гэтай магутнай Расіі, супраць якой нічога немагчыма змяніць. Што вось калі Расія побач, дык яны зробяць усё, як ім патрэбна, і мы з гэтым нічога зрабіць не зможам. Ну, і зноў жа, супраціўляцца гэтаму можна і патрэбна. І мы ж бачым краіны, якія супраціўляюцца, якія, нягледзячы на тое, што яны маюць Расію ў якасці суседа, ідуць, імкнуцца ісці іншым шляхам. Тут можна ўзгадаць і Украіну, хаця украінскі шлях, ён, канешне, абсалютна жахлівы. Сітуацыя можа скласціся такім чынам, што Расіі проста будзе не да Беларусі. Ну, быў ужо такі момант у 91 годзе. Калі ў 91 годзе Савецкі Саюз распаўся, Беларусь атрымала гістарычны шанец. На жаль, Беларусь гэтым шанцам не скарысталася. Гэта, аднак, не значыць, што гэта апошні шанец. Шансы яшчэ будуць. І вось тут вельмі важна, улічваючы беларускі вопыт, негатыўны беларускі вопыт, адмоўны беларускі вопыт, вельмі важна гэтым шансам у будучыні скарыстацца. А хто можа быць горшым за Пуціна кіраўніком? Я б нават... Вайскоўцы? Сілавікі? Гэта могуць быць і вайскоўцы, канешне. Гэта могуць быць розныя маладзейшыя людзі з атачэння Пуціна, якія насамрэч асабліва ад яго не адрозніваюцца ідэалагічна, а ў якія нават схільныя паводзіць сябе яшчэ больш жорстка. Нават калі мы ўявім той сцэнарый, які быў магчымым у мінулым годзе, такі захоп улады з боку Прыгожина. Давайте себе уявим, что вот такі чалавек, як Прыгожин, з такім бэкграундам захапіў бы уладу ў краіне з ядернай зброяй. То бок сцэнарыі, якія ў Расіі магчымыя, яны для бяспекі ў свеце, яны могуць быць вельмі дрэннымі. І тут мы павінны адрозніваць, вось, напрыклад, інтарэсы Беларусі і інтарэсы Украіны з аднаго боку і інтарэсы Захаду. Гэта відавочна і падчас гэтай вайны. З заходняга пункту гледжання, канешне, і Злучаныя Штаты, і Еўропа, яны зацікаўлены ў тым, каб Расія не атрымала перамогу ва ўкраіне. То бок, каб Расія пацярпела паразу, але такую кантраляваную паразу. Гэта такая поўха Пуціну, вось ты, Пуцін, атрымаў поўху, разумей сваё месца, ідзі і ведай, што Расія, як казаў Абама, рэгіянальная дзяржава. Вось гэта той сцэнарый, якім сённяшняя амерыканская адміністрацыя была б цалкам задаволена. І большасць еўрапейскіх кіраўнікоў, асабліва заходнееўрапейскіх, яны былі б задаволены гэтым сцэнарыем. Для Украіны гэта пытанне прынцыпова не вырашае, бо гэтая Расія, якая нават атрымае поўху, яна будзе ісці, імкнуцца да новага рэваншу супраць Украіны. Таму у інтарэсах Украіны было нешта кшталту такога распаду Расіі, каб Расія ў сённяшняй форме
перастала існаваць. Ну, прыкладна такія ідэі украінскага кіраўніцтва, гэта тая карта России, якая вісіць у кабінеце Кирилла Буданова. Вось там, дзе якія тэрыторыі і каму могуць належаць. Канешне, гэта паслабленне России, гэта дало б Украіне шанец выбудаваць дэмакратычную, моцную дзяржаву, якая магла б у будучыні, калі што, ізноў жа супрацьстаяць расійскаму рэваншызму. Канешне, такі сцэнарый даў бы і для Беларусі пэўныя магчымасці для развіцця, для дэмакратычнага развіцця. Бо ў гэтай сітуацыі Расія будзе занятая сама сабой. Ёй будзе не да Беларусі, ёй будзе не да Украіны. У Казахстане Назарбаев перадаў уладу Токаеву пры жыцці ў свядомым стане. І пасля гэтага яго не расстралялі, не атруцілі, як бы ён працягвае сабе жыць. Вось у беларускім варыянце можа быць штосьці падобнае? Лукашенко будзе здольны аддаць уладу, пакуль яго рукі будуць трымаць асадку, умоўна. Менавіта пасля выпадка з Назарбаевым будзе цяжка. Што атрымалася? Назарбаев сапраўды ён захаваў сваё жыццё. Але ізноў жа каманда Назарбаева, клан Назарбаева, ён жа ад улады адхілены, у іх уплыва няма. Зноў жа, Токаев ён павёў сябе досыць гуманна, асабліва для сярэдняй Азіі. Там Назарбаева не знішалі, не арыштоўвалі. Так, культ Назарбаева, які там існаваў, ён паступова з ім скончылі, але Назарбаев там жыве і надалей сваім прыватным жыццём. Вось. І асабліва адмоўна той жа Токаев пра яго і не выказваецца. Але гэта не той вопыт, на які робіць стаўку Лукашенко. Лукашенко хоча зрабіць тое, што ў Назарбаева не атрымалася. То бок, можа, я нават сабе магу уявіць, што Лукашенко у прынцыпе за гэтую пасаду прэзідэнта ўжо так і не трымаецца. Для яго галоўнае кантраляваць уладу. Для весь гэты сцэнарый з усебеларускім народным сходам. Ну для чаго гэта Лукашенко спатрэбілася? Гэта такі магчымы варыянт транзіту, што вось ён сыходзіць на гэтую пасаду, кантралюе усе падзеі ў краіне, у яго ёсць права вета, калі што ён гатовы ўмешвацца, а прэзідэнтам, ну, можа быць і другі чалавек. То бок, вось для гэтага, як мне падаецца, гэта ўсё і ўзнікала. Але лукашэнкаўская праблема ў тым, што ў Назарбаева гэта сапраўды не атрымалася. Калі мы паглядзім на постсавецкую прастору, толькі адзіны варыянт транзіту спрацаваў на постсавецкай прасторы. Гэта транзіт ад бацькі да сына. Гэта спрацавала ў Азербайджане, гэта спрацавала, ну, пакуль спрацоўвае, прынамсі, ў Туркменістане. Пакуль яшчэ зарана казаць, ці гэта спрацуе доўгатэрмінова, альбо сярэднятэрмінова, пакуль гэта спрацоўвае. Але там у апошніх навінах, што зноў бацька ўжо забірае патроху ўладу назад ад сына. Ну, так, патрошкі ён імкнецца, але ізноў жа. Гэта, у прынцыпе, там нейкіх катаклізмаў, турбуленцый пакуль не назіраецца. Там прынамсі, ёсць можа бацька можа разлічваць усё ж такі звычайна на лаяльнасць з боку сына. Калі мы паглядзім на іншы вопыт транзіту на постсавецкай прасторы, той жа транзіт ад Ельцына к Пуціну, альбо транзіт ад Назарбаева к Токаеву, то бок ёсць і прыемныя бакі для Ельцына і для Назарбаева, асабліва для Ельцына. Ельцын жыў сваім жыццём абсалютна спакойна. Яму так не падабаліся тыя палітычныя працэсы, якія ў Расіі адбываліся, але ізноў жа, яго ж ніхто не чапаў падчас яго жыцця. Ён там спакойна, і ён, і яго атачэнне, яны жылі сваім жыццём, ніхто не імкнуўся іх да нейкай там адказнасці прывесці і іншае. Але палітычны курс-то змяніўся, ён змяніўся прынцыпова ў Расіі, ён змяніўся ў часы Токаева, можа не столькі радыкальна, як у параўнанні з Назарбаевым, але ўсё ж такі ён змяняецца. Токаев будуе іншую сістэму. І гэта не тое, што хоча Лукашенко. Лукашенко хоча працяг лукашызму. Ён хоча кантраляваць. А вось як гэтую сістэму выбудаваць, гэта цікавае пытанне. Паглядзім. Ні ў каго не атрымалася, ці атрымаецца у Лукашэнкі. Думаю, што не атрымаецца і Лукашэнкі. І Лукашенко, ён у пэўным сэнсе закладнік сітуацыі. Ён разумее, што калі ён адыдзе ад улады і нават у дадзены момант адыдзе ад аператыўнага кіравання Беларусі, ад прэзідэнцкай пасады, ды яшчэ ў часы вайны, калі Беларусь любы момант можа быць уцягнута ў вайну, што ўся гэтая сістэма, якую ён так выбудоўваў, што гэтая сістэма можа ў адзін момант проста
паляцець і на гэтым усё скончыцца. А для Лукашэнкі гэта было б фатальна, конечно. А калі ўсё ж такі сыходзіць з таго, што Лукашенко можа ўзяць як бы за маршрут вось гэтую паспяховую сістэму транзіту ад бацькі да сына, то катораму з сыноў ён бы з большай імавернасцю даверыў уладу? Я думаю, тут у яго толькі адна магчымасць, гэта Мікалай. А чаму толькі адна? У яго ж 3 сыны. У яго 3 сыны, но я думаю, што Лукашенко так цвяроза ацэньвае патэнцыял сваіх сыноў. І ёсць, канешне, асабістыя яго жаданні. Я думаю, што ў выпадку Віктора Лукашэнкі ён сыходзіць з таго, што ён не ў стане кіраваць Беларусю, таму гэты варыянт ён адмятае ў прынцыпе. Ну, а Мікалай Лукашенко, сярэдні сын, ён ніколі, я наколькі разумею, палітычнымі пытаннямі не цікавіўся. І ён такі сын, які знаходзіцца ў цяні, назовем гэта так, а Мікалай Лукашенко гэта асабісты яго праект. Ён атрымлівае добрую адукацыю, ён вывучае замежныя мовы, ён шмат з Лукашэнкам ездзіў. Гэта яго сапраўдны праект. Я думаю, што калі б Лукашенко сапраўды жадаў перадаць уладу, ён бы перадаў яе толькі Мікалаю. Але адначасова ён разумее, што гэта пытанне ўзросту, што ён вельмі яшчэ малады для гэтага. І я не ўпэўнены, шчыра кажучы, што Мікалай Лукашенко гэтага хоча, што ён менавіта хоча ісці па гэтай траекторыі. І тут, напэўна, ёсць гэты момант, што Лукашенко, ведаючы, што гэта вось яго сын, і што хай будзе яго сын шчаслівы, можа, ён і не жадае таму так актыўна яго прыцягваць. Ну, прынамсі, пакуль нічога не кажа пра тое, што Лукашенко хацеў бы зрабіць з Мікалая будучага кіраўніка Беларусі. Сітуацыя, канешне, можа змяніцца. Калі б я Лукашэнку там нешта параіў, у сэнсе я ніколі гэта рабіць не буду, бо я не той чалавек, які зацікаўлены ў тым, каб у Беларусі існавала ўлада клану Лукашэнкі, зусім не зацікаўлены, але я б яму відавочна параіў працаваць з Мікалаем, гэта самы надзейны на яго варыянт. Бо ізноў жа адносіны паміж бацькамі і дзецьмі яны бываюць розныя. Но вось што тычыцца асабістай бяспекі, тут яна і гарантыі таго, што курс будзе працягвацца, тут шансы найвялікшыя ў параўнанні з усімі астатнімі, нават з тымі, хто актыўна ўдзельнічае ў стварэнні культа Лукашэнкі кшталту Качанавай. Я, напрыклад, цалкам не ўпэўнены, што Наталья Качанова, калі яна сапраўды зойме такую важную кіраўнічую пасаду ў Беларусі, стане там жанчынай-прэзідэнтам Беларусі, што яна цалкам працягне гэты курс Лукашэнкі, нягледзячы на тое, што цяжка знайсці ў Беларусі чалавека больш фанатычна адданага Лукашэнку, прынамсі вонкава фанатычна адданага Лукашэнку, чым Качанова. Але слухай, чаму ты так думаеш? Таму што Мікалай чалавек новага пакалення. Ён вырас у іншым асяроддзі. Ён ужо бачыў свет проста таму, што ёсць інтэрнэт. І як бы разумее, што такое дэмакратыя, што такое дыктатура. Но ён не можа не разумець. Чаму ты думаеш, што ён будзе адназначна трымацца палітыкі бацькі? А чаму ты ўпэўнена, што Мікалай дэмакрат? І чаму ты ўпэўнена, што ў Мікалая нейкія дэмакратычныя ўяўленні могуць быць? Ну, я не ўпэўнена, мы пра яго ўвогуле нічога не ведаем. Мы пра яго нічога не ведаем. І тая сацыялізацыя, якую ён атрымлівае, і тая траекторыя, па якой яго рухае Лукашенко, яна не гаворыць пра тое, што у яго могуць быць нейкія дэмакратычныя погляды. Ёсць, напрыклад, вельмі добры гістарычны прыклад Сірыі. Таксама у палітычным сэнсе блізкай дзяржавы да сённяшняй лукашэнкаўскай Беларусі. Сённяшні кіраўнік, сённяшні прэзідэнт Сірыі Башар Асад, ён быў зусім не той чалавек, якога Асад старэйшы, былы прэзідэнт Сірыі, планаваў на гэтую пасаду. З прэзідэнтам Сірыі, будучым кіраўніком Сірыі, павінен быў стаць старэйшы брат Асада, які загінуў у 1994 годзе пры невысветленых абставінах. Што тычыцца Башара, бацька вырашыў для сябе, што гэты чалавек не будзе кіраваць, таму ён можа займацца тым, чым ён жадае займацца. Ён вучыўся ў Великабрытаніі, ён па адукацыі сваёй, ён медык, ён аўтальмолаг, ён кажуць прынамсі, пісалі, што ён зусім недрэнны быў урач і медык і навукоўца, але вось
той чалавек, які павінен быў стаць кіраўніком пасля смерці прэзідэнта, памёр. І што робіць Асад старэйшы? Асад старэйшы адклікае свайго сына Башара з Лондану і пачынае яго рыхтаваць. Так, вельмі хуткімі тэмпамі. Што атрымліваецца? Асад памірае, на яго месца прыходзіць Асад малодшы, і ў прынцыпе Асад малодшы шмат у чым працягвае курс свайго бацькі. Канешне, гэта не ідэнтычна, але ў прынцыпе пераемнасць яна захавалася. Лукашенко ж сам у выпадку Мікалая, ён жа з ім праводзіў шмат часу. Можна сабе уявіць, што Мікалай знаходзіцца пад вельмі значным уплывам свайго бацькі. Так што мне падаецца, што гэта быў для Лукашэнкі найлепшы чалавек, які працягнуў бы яго справу. Але ізноў жа, гэта абсалютна гіпатэтычныя разважанні, выглядае цалкам лагічна, але нічога на дадзены момант не гаворыць пра тое, што Лукашенко нешта такое запланаваў. Магчыма, аднак, сітуацыя зменіцца для Лукашэнкі вельмі хутка, і ён вымушаны будзе пайсці да такіх варыянтаў. Ёсць адзін вельмі важны фактар, які мы павінны ў нашых разважаннях улічваць. Лукашенко дыктатар, але ён ужо даўно не малады дыктатар. Чалавек ужо ў сталым узросце, ну зноў жа, тут нічога надзвычайнага няма. Мы ж бачым, якія кіраўнікі ў якім узросце ў розных краінах. Тое, што людзі ў такім узросце па-ранейшаму знаходзяцца на галоўных пасадах, нічога тут надзвычайнага няма. Тут беларускі выпадак, ён не надзвычайны. Але відавочна, Лукашенко не робіцца маладзейшым, Лукашенко не робіцца здаравейшым, назовем гэта так. Мы не ведаем, гэта ж закрытая тэма, абсалютна закрытая тэма, і ментальнае здароўе Лукашэнкі, і фізічнае здароўе. Мы пра гэта нічога не ведаем. Тут ёсць толькі хобі-медыкі, якія назіраюць за там фотаздымкамі Лукашэнкі, альбо відэа Лукашэнкі і робяць разважанні пра то, якія ў яго могуць быць захворванні, якіх няма. Ну, такая вельмі, я б сказаў, вельмі сумнеўная экспертыза, назовем гэта так. Але ізноў жа, хто яго ведае? Чалавек у сталым узросце. Узнікнуць сур'ёзныя праблемы, і Лукашенко не зможа выконваць свае абавязкі. Яму трэба будзе тэрмінова шукаць варыянты. На дадзены момант па-ранейшаму такіх варыянтаў няма. Такога відавочнага плана Б на тую сітуацыю, калі ён не ў стане будзе кіраваць, мне падаецца, у Лукашэнкі няма. І ён не хоча пра гэта нават разважаць. А якія будуць прыкметы таго, што Лукашенко рыхтуе транзіт? Што мы павінны пабачыць? Што будзе сігналам? Ну, калі мы пабачым, што Лукашенко паступова сыходзіць з палітычнага жыцця, што ён куды менш у публічнай прасторы прысутнічае, што менш нараду адбываецца, што ён перадае свае паўнамоцтвы і нават на сімвалічным узроўні пры нейкіх мерапрыемствах да іншых людзей, альбо яго будзе менш у прапагандзе. Калі вось такія тэндэнцыі будуць назірацца, ну тады можна будзе сказаць так, сапраўды Лукашенко паступова адыходзіць. Пакуль гэтага няма. Пакуль гэта не назіраецца, і вось тое, што мы бачылі ў гэтым годзе с усебеларускім народным сходам, ну гэта відавочна было, што трэба было гэта правесці, што Лукашенко зойме гэтую пасаду. Гэта быў адна з магчымасцяў транзіта на той выпадак, калі спатрэбіцца. Ну, той Лукашенко ж не ведаў у 20-м, 21-м і нават в пачатку 22-го года, як будуць разгортвацца далей падзеі. І гэта ўсё было выпрацавана на ўсялякі выпадак. А зараз гэты ўвесь усебеларускі народны сход, он яму і не патрэбны. Так што можна паназіраць, як яно там спрацоўвае, не спрацоўвае, падабаецца, не падабаецца, але большых крокаў там на дадзены момант няма. І зноў жа, я паўтаруся, пакуль нічога не гаворыць пра тое, што Лукашенко сабраўся сыходзіць. Гэта, дарэчы, не значыць пра тое, што ён не жадаў бы сысці там на пакой і больш там павольна, спакойна жыць і не так актыўна займацца ўсімі працэсамі. Тут я бы нават іншае пытанне ўзняў, а ці можа ён сабе гэта дазволіць? І ці згодная з гэтым Расія? Бо Расія зацікаўлена ў стабільнасці ў Беларусі, у стабільным, надзейным з пункту гледжання Расіі чалавеке, які будзе рабіць усё, што Расіі патрэбна. На дадзены момант такі чалавек гэта Лукашенко. У Расіі відавочна Путін збіраецца заставацца і надалей, ці можа сысці Лукашенко ў той момант, калі Путін не збіраецца сысці. Думаю, не можа.
Кіраўніцтва Польшчы ў 1980-е пасля перыяду ваеннага становішча, пасля дыктатуры, села за круглы стол з польскай Ціханаўскай, з Лехам Валенцам. Можа быць штосьці падобнае ў Беларусі? Што тычыцца з тымі людзьмі, якія будуць пасля Лукашэнкі, гэта ўявіць сябе магчыма, канешне, гэта нават выглядала б лагічна. З Лукашэнкам, цяжка насамрэч такое ўявіць. Тут звязана гэта з псіхалагічнымі асаблівасцямі Лукашэнкі, з яго дыктатарскімі манерамі. Так што цяжка проста ўявіць, чтобы гэты чалавек сеў там за нейкія перамовы, і нешта з ім можна было б дамаўляцца. Але, ізноў жа, знешнепалітычныя і ўнутрыпалітычныя абставіны могуць скласціся такім чынам, што нават Лукашенко вымушаны гэта будзе зрабіць. Што тычыцца людзей, якія прыйдуць пасля яго, калі гэта не будуць такія ўжо адкрытыя расійскія марыянеткі, мэтай якіх стане інкарпарацыя Беларусі ў Расійскую Федэрацыю, калі гэта будуць людзі, якія ўсё ж такі будуць зацікаўлены хаця б у нейкім паляпшэнні становішча адносінаў з Захадам, і нейкім паляпшэнні ўнутранага сітуацыі ў грамадстве, бо Беларусь гэта па-ранейшаму расколатае грамадства, відавочна расколатае грамадства з невырашанымі канфліктамі, з абідамі і з іншым, усё, што назапашвалася падчас дыктатуры і асабліва пасля 20-го года. Зразумела, калі ідуць рэпрэсіі, ёсць людзі, якія становяцца ахвярамі рэпрэсій, і родныя, блізкія сябры гэтых ахвяраў рэпрэсій. У Беларусі іх сапраўды багата, а ёсць і іншыя, хто займаецца гэтымі рэпрэсіямі. Такое грамадства, яно безумоўна расколатае. Калі наступная ўлада пажадае гэтае грамадства склеіць, тады трэба будзе ім весці перамовы. І, канешне, тут з кім весці перамовы? З дэмакратычнымі сіламі, бо ў дэмакратычных сілаў, у іх цяпер, канешне, вельмі складаная сітуацыя з папулярнасцю, назовем гэта так, унутры краіны, але за імі стаіць Захад. Яны карыстаюцца падтрымкай Захада, а гэта таксама вельмі важны, напэўна, галоўны на дадзены момант палітычны капітал. Калі ў Іспаніі дыктатар Франка памёр, то дэмакратычныя перамены там імгненна пачаліся. Можам мы спадзявацца на штосьці такое? Справа ў тым, што Франка у прынцыпе, ён жа на гэты транзіт, на трансфармацыю і таксама ў пэўным сэнсе на дэмакратычную будучыню Іспаніі ён пагадзіўся. Ён не жадаў яе прадухіліць. Франка зразумеў, што яго час у прынцыпе скончыўся. Што тычыцца Беларусі, то ўсё ж такі, калі паглядзець на беларускае грамадства, мне падаецца, што у Беларусі хапае людзей, якія гатовыя да дэмакратыі. І беларусы гэта прадэманстравалі ў 20-м годзе. І сёння, дарэчы, беларускае грамадства, яно ж не параўнальнае з іспанскім грамадствам 70-х. Зусім іншы ўзровень інфармацыйных тэхналогій. Ёсць па-ранейшаму інтэрнэт, людзі могуць чытаць, людзі сочаць за падзеямі. І я думаю, што дэмакратычная сістэма мае шанец. Сапраўды, бо беларусы прадэманстравалі ў 20-м годзе. Канешне, гэта далёка не ўсё беларускае насельніцтва, але прынамсі значная колькасць, што яны гатовыя да дэмакратыі, што яны могуць сябе ўявіць жыць у дэмакратычных умовах, прынамсі самім абіраць уладу, праводзіць вольныя выбары. Так што шанец гэты ёсць. Тым больш, што калі змены будуць усё ж такі адбывацца, яны будуць адбывацца на фоне добрага сыходу і для Украіны, і для Беларусі ў вайне, пакуль гэта так не выглядае, а спадзявацца ўсё ж такі можна, а гэта значыцца, што і пэўныя заходнія ўплывы будуць, то гэта ўсё павінна даць дадатковыя магчымасці і дадатковыя шансы для развіцця дэмакратыі ў Беларусі. У гэтым сэнсе пэўны аптымізм у мяне прысутнічае. Я нават сам з'яўляюся, таму што я зараз кажу пра аптымізм, у мяне звычайна прагнозы больш усё ж такі песімістычныя, але перспектывы дэмакратызацыі ў Беларусі, калі беларусам гэта дазволіць. Проста праблема заключаецца не ў тым, што беларусы не жадаюць дэмакратыі. Праблема заключаецца ў тым, што беларусам не дазваляюць жыць дэмакратычным жыццём. Аналітык Сергей Чалы сказаў, што пасля смерці Лукашэнкі мы будзем назіраць прыкладна тыя самыя працэсы, што людзі назіралі пасля смерці Сталіна. То бок будзе новае халоднае лета 53-го, будуць адпускаць палітвязняў, а былыя паплечнікі будуць змагацца за ўладу. Гэта магчыма.
Гэта, канешне, магчыма, але б я не сказаў, што гэта такі ўжо цалкам пазітыўны сцэнарый. Калі мы паглядзім на 53 год, так, скончылася сталінская дыктатура, але дыктатарскі рэжым у Савецкім Саюзе-то не знік. Часы Мікіты Хрушчова яны былі куды больш лагоднымі, непараўнальна лагоднымі у параўнанні з часамі Іосіфа Сталіна, але дыктатарскі рэжым захаваўся. Мне падаецца, што наступна, нават калі мы не дойдзем да дэмакратыі з наступным беларускім кіраўніцтвам, але часы павінны быць усё ж такі больш лагодныя. Лукашенко сам усё для гэтага робіць. Зараз усё ў Беларусі настолькі закручваецца, што хутка ўжо няма будзе куды больш закручваць, застанецца толькі раскручваць. Самая значная постаць у гісторыі Беларусі? Я спадзяюся, што яна яшчэ будзе. Самая значная падзея ў гісторыі Беларусі? Самая значная падзея, напэўна, самая жахлівая падзея. Я б, напэўна, две падзеі такія б назваў. Гэта Другая сусветная вайна і Чарнобыльская катастрофа. ВКЛ ці Полацкае княства? Ну, для мяне больш ВКЛ. Мне больш цікава ВКЛ заўсёды было. Самы таленавіты кіраўнік у гісторыі Беларусі? Ну, назову Вітаўта. Хай будзе трошкі банальна, але хай будзе Вітаўт. Самы выбітны сусветны палітык? Мне цяжка ацэньваць сусветных палітыкаў наконт выбітнасці. Я хутчэй за ўсё, калі ацэньваю, я больш такі крытыкую, але вось калі браць такую значную асобу, відавочна значную асобу, ну хай будзе Уінстон Чэрчыль. Асоба ў сусветнай гісторыі, якой ты захапляешся? Я не захапляюся асобамі ў сусветнай гісторыі, бо звычайна гісторыкі павінны пісаць крытычна, а не захапляцца. Так што вось такой асобай, каб я казаў, што вось яна мне так відавочна падаецца такой велізарнай, велічнай, і ў ёй нічога такога дрэннага не было, я так бы не стаў рабіць. Ну, ёсць, безумоўна, вельмі сімпатычныя палітыкі, якія былі гістарычныя фігуры. Напрыклад, калі ўзяць таго ж Вацлава Гавела. Вацлав Гавел, канешне, быў вельмі такой відавочнай, такой буйной фігурай. Калі ўзяць іншыя кантэксты, Гольда Меір была надзвычайным кіраўніком у ізраільскай гісторыі. Якія кнігі варта прачытаць, каб зразумець ход гісторыі? Я думаю, што чытаць патрэбна у любым выпадку, але гэта хутчэй за ўсё не дапаможа, бо гісторыя рыхтуе заўсёды сюрпрызы. Няма такіх кніг, якія дазваляюць зразумець усё. Але галоўна, канешне, чытаць патрэбна. Патрэбна чытаць і класічную літаратуру, безумоўна, патрэбна чытаць і рэлігійную літаратуру. Біблія, напрыклад, гэта кніга, да якой я чытаю і да сённяшняга дня захапляюсь, паскольку гэта сапраўды вельмі цікава. Можаш расказаць пра помнік, які за намі? Гэта надзвычайны помнік, гэта так званы шэры аўтобус. Гэта аўтобус, які вывозіў у нацысцкія часы. Такія аўтобусы вывозілі на знішэнне псіхічна хворых. Гэта была так званая акцыя Т4, так званая у двукосе эўтаназія, прымусовая эўтаназія ў нацысцкія часы, калі псіхічна хворыя людзі з фізічнымі абмежаваннямі, якіх фактычна знішчалі. Гэта та катэгорыя насельніцтва, да якой звярталіся вельмі рэдка навукоўцы. Гэтая тэма прыйшла хутчэй ўсё ж такі вось у 60-е, а яшчэ галоўным чынам у 80-е і 90-е гады. Я ў пэўным сэнсе ганаруся, што я належу да тых людзей, якія займаліся вывучэннем лёса псіхічна хворых у Беларусі падчас нацысцкай акупацыі, рэканструкцыі, акцыі знішчэння. Гэта вельмі важны помнік. Ён паказвае, што кожная ахвяра злачыннага рэжыма варта таго, каб пра яе памятавалі. Так што для мяне асабіста гэты помнік, які тут у Кёльні стаіць, ён важны помнік. Беларускі антысемітызм існуе? Да, конечно. Можаш расказаць, як ты з ім сутыкаешся? Я з ім сутыкаюся рэгулярна. Ну, беларускі антысемітызм, і зноў жа, я тут больш асцярожна выказваю, скажам так,
антысемітызм у Беларусі, назовем гэта так, бо тыя формы антысемітызма, якія ў Беларусі распаўсюджаны, яны ж зусім розныя. Тут яшчэ пытанне, што ў гэтым антысемітызме, уласна кажучы, такога беларускага. У сваім дзяцінстве, у сваім юнацтве я з праявамі антысемітызма сістэматычна у Беларусі сутыкаўся, і гэта лічылася там нармальна, там рознага кшталту, абразы. Ну, я не скажу, што я так ужо пацярпеў ад дыскрымінацыі, гэта будзе не так, але вось гэтыя абразы, калі што канфлікты, якія ўзнікалі, гэта ўсё ў маім жыцці, канешне, было. Што тычыцца сённяшняга, ну, я зразумеў вось распаўсюджанасць антысемітызму ў Беларусі, калі я ў пэўным сэнсе стаў у Беларусі публічнай персонай. Калі я там пачаў удзельнічаць у розных эфірах, а потым на мяне там абрынуліся розныя прапагандысты, альбо тое, што пра мяне пішуць у каментарыях, ну, звычайна, маё паходжанне, якое я не хаваю, гэта мая ідэнтычнасць, яно заўсёды ўзгадваецца. Мне даюць разумець, як мяне бачаць і як да мяне ставяцца. Так што я магу ўжо сёння з упэўненасцю сказаць, калі хтосьці калі-небудзь будзе вывучаць антысемітызм у Беларусі напрыканцы эпохі Лукашэнкі, то будуць у тым ліку і вывучаць тое, што звязана са мной. Вывучаць гэты антысемітызм без вывучэння таго, што звязана са мной, будзе цяжка. Ізраіль змог аднавіць сваю дзяржаву, змог аднавіць сваю мову. У Беларусі ёсць шанец з мовай падобны? З мовай будзе, канешне, цяжка. Канешне, цяжка, і для мяне гэта стала яшчэ больш зразумела пасля таго, як я сам пачаў удзельнічаць у розных публічных мерапрыемствах, у медыях стаў прысутнічаць. Для мяне было абсалютна натуральна размаўляць на беларускай мове. У сваім паўсядзённым жыцці я не беларускамоўны чалавек. Беларуская мова – это мова, якую я, спадзяюся, добра ведаю, але ў сваім паўсядзённым жыцці я на беларускай мове-то фактычна не размаўляю. Але для мяне было прынцыповае пытанне, калі я удзельнічаю ў розных беларускіх праграмах і за мной размаўляюць на беларускай мове, я павінен адказваць на беларускай мове. Ну а як жа інакш у беларускім кантэксце? Але я для сябе пабачыў так трошкі, калі паглядзеў, што шмат хто на беларускай мове-то асабліва і не размаўляе. Калі там пра мяне пісалі нейкія каментары, што як добра, што ён размаўляе на беларускай мове. Там адзначалася асабліва, што я размаўляю на беларускай мове. І ў гэты момант мне стала зразумела, што калі падкрэсліваецца мая беларуская мова, якая зусім недасканалая насамрэч, што гэта паказвае стан беларускай мовы ў грамадстве. Калі прыходзіць чалавек, ну і размаўляе на беларускай мове, таму што ён лічыць патрэбным размаўляць на беларускай мове, гэта лічыцца чым-то своеасаблівым. І ў гэты момант мне стала зразумела, наколькі глыбока вось гэтая русіфікацыя лукашэнкаўскай эпохі зайшла. Ці ёсць у апазіцыі нехта, з кім Лукашенко патэнцыйна мог бы гаварыць? Патэнцыйна, канешне, так, калі сітуацыя там пагоршыцца для Лукашэнкі, ён увогуле вымушаны будзе з кімсьці размаўляць. Тады яму будзе пытанне ўжо для яго не будзе такім, хто там ёсць, каго няма, хто будзе, з тым і будзе размаўляць. Калі ён зразумее, што Захад гэтага патрабуе, і ён вымушаны нейкім чынам палепшаць адносіны з Захадам, і шлях ідзе менавіта праз перамовы з кімсьці з беларускіх дэмакратычных сілаў, ён будзе гэта рабіць, калі сітуацыя будзе адпаведным чынам ісці. Ну зараз у яго такой патрэбы няма. Без такой вось надзвычайнай патрэбы, канешне, ён там ні з кім размаўляць не будзе, бо яму гэта проста не патрэбна, гэта яму нічога не дасць. Каго з апазіцыі ён можа ўспрымаць як роўнага сабе праціўніка? Ну і роўнымі ён не ўспрымае нікога. Канешне. Чалавек, з якім ён, напэўна, можа нейкім чынам, там, можа нават настальгічна ў пэўным сэнсе паразмаўляць, гэта Зянон Пазняк. Усё ж такі ў іх такое агульнае мінулае, яны былі дэпутатамі, і я думаю, што гэта не выпадкова, што Лукашенко нават павіншаваў Пазняка. У Пазняка ён разглядае як такога ворага, прынцыповага ворага з яшчэ 90-х, з якім, ну, прынамсі, вось не на роўных, але можна было б там нейкую дыскусію можа завочна весці, ці нейкім чынам. Усе астатнія, хто зараз прысутнічае у апазіцыйным полі, для яго гэта ўсё ворагі і здраднікі, але якія стаяць выразна куды ніжэй за яго. Так што на роўных ён там ні з кім размаўляць, канешне, не будзе.
А навошта Пазняку было апублічваць гэты факт таго, што яго павіншаваў Лукашенка, прычым ён як бы хваліўся нават гэтым фактам, альбо навошта яму трэба было пісаць Лукашенку ліст з просьбай адпусціць палітвязняў, ну няўжо ён думае, што гэта на штосьці паўплывае? Навошта ён гэта робіць? Я думаю, што, конечно, такой палітычнай наіўнасці ў Пазняка няма, але ён імкнецца весці сябе як палітык, і не толькі як палітык, а чалавек, які яшчэ і абараняе дзяржаўныя інтарэсы Беларусі. Вось таму ён і звярнуўся да Лукашэнку, як, так бы мовіць, як калега да калегі ў пэўным сэнсе. Да? Што тычыцца вось гэтага віншавання, ну гэта дзіўная, канешне, гісторыя. Можа, Пазняк гэта разглядае як свайго кшталту і прызнання. Бо Лукашенко фактычна стаіць на чале Беларусі, ён Беларусю кіруе, і вось тое, што ён дасылае Пазняку ліст, ну тым самым гэта свайго кшталту, гэтыя віншаванні, гэта свайго кшталту прызнанне Пазняка. Я думаю, што Пазняк гэта сказаў не апошнюю чаргу, а публічыў гэта не апошнюю чаргу для таго, каб паказаць, што ў яго ёсць і пэўны палітычны вес. Так, а можа быць, калі дойдзе да умоўнага там стала перамоваў, акурат Зянон Пазняк спадзяецца заняць месца за тым сталом. Можа быць такое? Пытанне у тым, каго прадстаўляе на дадзены момант Пазняк. У Пазняка ёсць пэўная невялікая колькасць прыхільнікаў, апантаных прыхільнікаў, якія пранеслі вернасць да Пазняка праз усё праносіць ужо на працягу дзесяцігоддзяў. Але што яшчэ ёсць у Пазняка? Сімпатыі альбо падтрымкі заходніх краінаў у яго няма. Што тычыцца адносінаў з палком Каліноўскага, ну, Пазняк ставіў на тое, на падтрымку палка. Ну, мне падаецца, пакуль так нічога вялікага з гэтага не атрымалася. То бок, уявіць сябе, канешне, і прысутнасць Пазняка за такім умоўным круглым сталом можна. Пытанне, хутчэй, у тым, каго будзе прадстаўляць Пазняк. Ну, і мы ведаем з гісторыі, што Пазняк – гэта не тая фігура, якая ідзе на кампрамісы і якая схільная дамаўляцца. Вось якраз такі ён быў і застаўся чалавекам вельмі прынцыповым і адданым сваім прынцыпам. Вось калі ў яго ёсць нейкія ўяўленні, ён тут не гатовы ісці на нейкія кампрамісы. Ён хутчэй гатовы ісці да канца. У Лукашэнкі праскоквала, што калі кагосьці ён і ўспрымае як нібыта моцнага праціўніка, то гэта Сергея Ціханаўскага. Чаму менавіта ён? Мне падаецца таму, што Ціханаўскі, ён жа не палітык па свайму характару. Ён такі чалавек, які пазіцыянаваў сябе як той, хто адстойвае інтарэсы простага народу. Вось нават тыя відэа, якія ён рабіў. Ён рабіў іх у правінцыі, ён рабіў іх досыць простай мовай. Ён рабіў простыя і жорсткія заявы. Ён нават вось на гэтай сустрэчы з Лукашэнкам ён паводзіў сябе вельмі самастойна і не саромеўся Лукашенку, паказваць Лукашенку, што ён асаблівай павагі да яго не мае і іншае. То бок гэта тыя рысы характара, якія Лукашенка ў сябе, уласна кажучы, таксама назірае, што вось ён такі размовы па-мужчынску, жорсткія размовы. Таму мне падаецца, што яны з Ціханаўскім якраз такі, напэўна, агульную мову, я маю ўвазе не каштоўнасці, канешне, а менавіта агульную мову яны знайшлі. З такім чалавекам, як Бабарыка, умоўна кажучы, з чалавекам з манерамі, чалавекам інтэлектуальна развітым, чалавекам, у якога зусім іншыя інтарэсы, чалавекам з добрай адукацыяй. Вось такімі людзьмі, з такой інтэлігенцыяй, назовемся, гэта так, з мінскай інтэлігенцыяй, з гэтымі людзьмі Лукашенко не можа размаўляць. Гэтых людзей ён не паважае. Ён нават, напэўна, адчувае агіду да гэтых людзей. Аналітык Дракахруст у нашым папярэднім выпуску ТОК сказаў, што Лукашенко можа перамагчы толькі народны чалавек. І вось гэтую народнасць, гэтую якасць ён бачыў у Святлане Ціханаўскай, што менавіта яе называлі Светка, як калісьці Лукашэнку называлі Сашка. Што бок людзям ён быў блізкі і зразумелы, таксама як і Святлана. Што ты думаеш пра гэта?
Я б з гэтым пагадзіўся. Ну, в прынцыпе, 20-й год ён жа гэта прадэманстраваў, калі мы сыходзім з таго, што Святлана Ціханаўская альбо перамагла на гэтых выбарах, альбо прынамсі там павінен быў быць другі тур. Гэта паказвае, што яна гэтую сімпатыю атрымала. Ну і называлі яе адпаведна так Света альбо прэзідэнт Света. Калі мы кажам пра нейкія там больш-менш выбары іншыя, то вось гэта менавіта такія народныя кандыдаты, якія для Лукашэнкі з'яўляюцца асаблівай праблемай. Але я не думаю, што ўсё будзе в Беларусі вырашацца менавіта такім чынам. Я думаю, што гісторыя з выбарамі сур'ёзнымі, яна скончана. Тут, хутчэй за ўсё, на лёс Лукашэнкі будуць уплываць вонкавыя фактары. І той чалавек, які можа ў выніку прыйсці да ўлады пасля Лукашэнкі, гэта зусім не відавочна, што гэта будзе там нейкі трыбун альбо народны чалавек. Тут будзе іграць іншыя будуць мець ролю, адыгрываць фактары. Падтрымка Захада, падтрымка Расіі, падтрымка з боку спецслужбаў, падтрымка з боку арміі. Так што так, як гэта вырашалася ў 2020 годзе, хутчэй за ўсё, яно так вырашацца не будзе. І у тых выбарах, у двукоссі, у якіх будзе ўдзельнічаць Лукашенко, там ужо больш-менш сур'ёзных кандыдатаў, нават квазі-апазіцыйных кандыдатаў не будзе. Выбары ў Беларусі, якія будуць, так званыя выбары, яны будуць абсалютна нецікавыя. Як ты ацэньваеш дзейнасць Ціханаўскай за 4 гады? Скажем так, Ціханаўскую крытыкуюць за тое, што яна дасягнула куды менш, чым абяцала. Так, і сапраўды тое, што было абяцана, што яна абяцала, шмат з гэтага не выканана. Но не выканана таму, што яна немагчыма было гэта выканаць. Бо палітычныя абставіны склаліся зусім іншым чынам. І вонкавыя фактары, і ўнутрыпалітычныя. Канешне, за гэтыя 4 гады у Ціханаўскую і атачэнні ў іх былі памылкі. І былі памылкі вельмі сур'ёзныя. У значнай ступені. Што тычыцца памылак, ну, напрыклад, той же 2020 год. Усе пратэсты, якія працягваліся, вось гэты страйк, да якога яна заклікала. Потым стаўка, якая рабілася на тое, што ўсё ж такі Расія нейкім чынам перасэнсуе свой погляд да Беларусі. Тыя выказванні наконт Пуціна, якія ішлі, досыць сумнеўныя. Гэта з сённяшняга пункту гледжання, я яшчэ раз хочу падкрэсліць, з сённяшняга пункту гледжання нам ужо рэтраспектыўна лёгка казаць, гэта былі памылкі. Тады ў кантэксце таго моманту гэта ўспрымалася, канешне, інакш. Кожны палітык робіць відавочна памылкі. Стратэгія, якая ішла, што вось трэба рабіць стаўку на санкцыі, і санкцыі, безумоўна, паўплываюць на рэжым, што яны прымусяць рэжым дзейнічаць інакш, гэтая стратэгія не спрацавала. Палітычны ўплыў, ён памяншаўся ў Ціханаўскай, інакш яно быць не магло, бо падзеі ішлі наперад, а ў сённяшніх умовах дыктатуры і рэпрэсій уплываць на падзеі ў Беларусі, у Ціханаўскай вельмі цяжка. На міжнароднай арэне, канешне, яны дасягнулі шмат чаго, і Ціханаўскай, і атачэнне. Гэтыя сустрэчы, якія праводзіліся і праводзяцца. Гэтая медыйная прысутнасць Ціханаўскай, тое, што калі ўзнікаюць нейкія беларускія пытанні, альбо ВК, альбо замежная прэса звяртаецца да пытання ў Беларусі, там заўсёды прысутнічае меркаванне Ціханаўскай і прысутнічае меркаванне дэмакратычнай супольнасці. Гэта, канешне, дасягненне. Той факт, што прайшло ўжо 4 гады з гэтых выбараў, амаль 4 гады, а па-ранейшаму у Ціханаўскай захаваўся палітычны капітал, а гэтыя сувязі на Захадзе, гэта па-ранейшаму капітал, гэта свайго кшталту дасягненне. Так што я ацэньваю шмат, што ў дзейнасці Ціханаўскай крытычна, але ацэньваючы гэта крытычна, мы павінны разумець, а якія былі магчымасці, і задацца пытаннем, а ці можна было б у сённяшняй сітуацыі дасягнуць большага, чым дасягнула Ціханаўская. Што дасягнуць можна было б нечага большага, у гэтым я не ўпэўнены, бо абставіны, умовы вельмі неспрыяльныя. Як ты думаеш, мы будзем назіраць такую барацьбу, змаганне паміж Ціханаўскай і Латушкам?
Спадзяюся, што не будзем, бо гэта не ў інтарэсах Латушкі і не ў інтарэсах Ціханаўскай. Увогуле працаваць супраць Ціханаўскай, ведаючы, які ў яе палітычны капітал, якія ёсць сувязі, гэта свайго кшталту самазабойства. Я думаю, што і ў інтарэсах Ціханаўскай, і ў інтарэсах Латушкі працаваць на дадзены момант разам. А вось у будучым, канешне, калі сітуацыя зменіцца, і можа палітычна яна зменіцца, я не думаю, што там ужо будзе такая гармонія назірацца. Тады ўжо пачнецца ў Беларусі зусім іншае палітычнае жыццё, а палітычнае жыццё гэта азначае змаганне. Так што я думаю, што Латушка, канешне, як палітык з вялікімі амбіцыямі, ён гэта відавочна, што ў яго ёсць сур'ёзныя амбіцыі і што ён глядзіць наперад, ён будзе імкнуцца умацоўваць свае пазіцыі ў палітычным полі. Але як чалавек з дыпламатычным бэкграундам, чалавек, які выдатна разумее значэнне палітычнага капіталу і значэнне сувязяў, якія ёсць у Ціханаўскай, я не думаю, што ён будзе так ужо імкнуцца выйсці на зусім першую ролю, тым больш, што гэта амаль немагчыма. Такога капіталу, які ёсць у Ціханаўскай, тыя сувязі, якія ёсць у Ціханаўскай, у іншых беларускіх палітыкаў няма і не будзе бліжэйшым часам. Пра Бабарыку гучаць палярныя меркаванні, то бок, напрыклад, Кныровіч называе яго ідэалістам, які ахвяраваў сабой дзеля беларусаў і Беларусі. Гісторык Латушонак называў яго ледзь не агентам Крамля, так, то бок, што ён не мог не быць у нейкім кантакце з Масквой і не мець нейкай падтрымкі Масквы, так. Ёсць і трэцяе меркаванне, што Бабарыку выкарыстала Масква там дзеля сваіх інтарэсаў, каб аслабіць Лукашэнку і аслабіць Беларусь, адцягнуць яе ад захаду. Што ты думаеш? Цяжка, канешне, адказваць на гэтае пытанне, бо мы далёка не ўсё ведаем, і мы не ведаем, што ўвогуле зараз адбываецца з Віктарам Бабарыкам. З маральна-этычнага погляду нейкім чынам абмяркоўваць яго ролю вельмі складана. Бо у мяне першае, што ў мяне выклікае Бабарыка, гэта спачуванне яго лёсу, які склаўся гэты яго лёс. Я стаўлюся да Бабарыкі з сімпатыяй, таму што вось тое, што я пра яго ведаю, да, тут можна сказаць там заявы, якія былі ў яго наконт Расіі, але вось як чалавек працаваў, чым ён цікавіўся, які ён выгляд рабіў, такі выгляд сапраўды інтэлектуала. Вось для мяне Бабарыка быў такім свежым, з'яўляецца свежым паветрам у беларускай палітыкі. Я не выключаю, што ў яго былі цалкам ідэалістычныя памкненні, і, канешне, выглядае так, што Расія імкнулася яго выкарыстаць. Ці якія ў яго там былі сувязі, я не бяруся адказваць на гэтае пытанне, гэта ўсё дакладныя спекуляцыі. Мы бачым, што Бабарыка быў менавіта тым чалавекам у значнай ступені, які абудзіў Беларусь у 2020 годзе, і мы бачым, якую цэну Бабарыка плоціць за тое, што ён зрабіў. І хаця б, калі мы возьмем вось гэтыя фактары, то Бабарыка, безумоўна, гэта чалавек, які выклікае у мяне павагу. І я гэтую крытыку, якая ідзе, калі там нават Бабарыку прадстаўляюць горшым за Лукашэнку, я гэта не разумею, я лічу гэта амаральным. Бо кожны раз, калі мы тут разважаем пра Бабарыку, мы павінны разумець, у чым гэты чалавек у выніку ахвяраваў і як склаўся яго лёс. А ці можа Масква ў нейкі момант вырашыць замяніць Лукашэнку прэвентыўна? Я себе ў такіх выпадках задаю пытанне, а навошта? Ну а што Лукашенко не робіць, што Лукашенко не зрабіў з таго, што жадала б Масква? Ён Маскву цалкам задавальняе. Не рэалізаваў саюзную дамову. А гэта для іх не асабліва цікавым на дадзены момант. Мне падаецца, што ў Маскве яны для сябе вырашылі. Беларусь у іх ужо ў кішэні. Всё, Беларусь у кішэні, пытанне высветлена. Так, ну зараз ёсць Лукашенко. Так, па розным пытанням, у яго не тое ён робіць, можа, што хацела б Масква. Ну так, там, адстойвае заўсёды і свае ўласныя інтарэсы. Не на ўсё адразу пагаджаецца, але па прынцыповым пытанням усё.
по прынцыповым пытанням, калі што трэба, Расія ад яго дамагаецца. І ён надзейны. Ён у 22-м годзе не падвёў. І яму ўжо няма куды сыходзіць, бо на захадзе яго ніхто не чакае. На захадзе яго у горшым, для яго, канешне, выпадку нават могуць нейкія юрыдычныя праблемы чакаць. Так што ў такой сітуацыі змяняць Лукашэнку, якога Пуцін ужо добра, дакладна ведае, і з якім ён ужо так шмат сумесна працаваў, і ў прынцыпе вопыт ён быў розны, але агульным чынам, як мне падаецца, ўсё ж такі пазітыўны для Расіі, навошта змяняць такога чалавека? Не, Лукашенко, я думаю, што ў выпадку Лукашэнкі там вырашана, што Лукашенко можа знаходзіцца ва ўладзе столькі, сколькі Расіі патрэбна. Ну а пакуль Расіі ён патрэбны. Але калі здарыцца так, што ў пэўнай сітуацыі, пры пэўных абставінах пытанне пераемніка будзе вырашаць Масква, то хто гэта можа быць? Я думаю, што там пытанне пераемніка у гэтым сэнсе Масква ў ім таксама будзе ўдзельнічаць, бо той чалавек, якому Лукашенко захоча аддаць уладу, гэты чалавек будзе зацверджаны Масквой. Вось. А ўсе тыя людзі, якіх мы бачым у атачэнні Лукашэнкі на дадзены момант, гэта і ў КДБ, гэта і ва ўрадзе. Я думаю, што гэта ўсё тыя фігуры, якія ў Маскву, ў прынцыпе, задаволяць. Там Масква можа толькі абсалютна спакойна выбіраць з найлепшых і з лепшых варыянтаў. Там у атачэнні Лукашэнкі, я не бачу нейкіх людзей, якія б хацелі б крута павярнуць у іншы бок. Так што у Масквы гэта такое пытанне люксуснае, назовём гэта так. Можна абіраць тых людзей зусім прыемных, якія хутчэй за ўсё будуць захоўваць прарасійскі вектар. Ці магчымыя перамены ў Беларусі без пераменаў у Расіі? У дадзены момант, калі залежнасць Беларусі ад Расіі робіцца ўсё больш і больш татальнай, у сённяшніх умовах вайны, в умовах з Пуціним на чале, цяжка сябе ўявіць, што ў Беларусі можа нешта адбыцца без пераменаў у Расіі. Бо відавочна, калі сёння у Беларусі раптам пачнуцца падзеі такія, як былі ў 2020 годзе, і Лукашенко не будзе ў стане кантраляваць сітуацыю, не будзе магчымасць, што ён яе страціць кантроль над сітуацыяй, відавочна, што Расія ўмяшаецца. Дарэчы, звяртаючыся да 2020 году, у 2020 годзе гэта не здавалася вось такім відавочным вось гэтае ўмяшанне Расіі. Так, у 2020 годзе шмат пра гэта размаўлялі, калі што Расія, безумоўна, ўмяшаецца, але адначасова быў ужо таксама прыклад армянскі, калі Расія не ўмяшалася. І вось шмат хто казаў, вось глядзіце, у Арменіі змянілася ўлада, праз вуліцу змянілася ўлада, і Расія гэта прызнала. Відавочна, што Беларусь для Расіі гэта не Арменія, і сёння ў мяне няма ніякіх пытанняў. Калі б улада Лукашэнкі ў 2020 годзе сапраўды хісталася, і Лукашенко мог бы яе страціць, яны прывезлі Лукашэнку, і ён бы працягваў там кіраваць у Беларусі на расійскіх штыках. Гэта свайго кшталту вопыт, тут бы адыграў сваю ролю іх адмоўны вопыт з Януковічам у 13 і 14 годзе. Так што гэта увогуле вялікае пытанне, ці быў ён гэты шанец у 2020 годзе звергнуць Лукашэнку. З перспектывы 24 года гэта выглядае хутчэй так, што калі б Лукашенко страціў у 2020 годзе ўладу, хутчэй за ўсё бы прыйшла расійскае войска, і яны бы зноў паставілі Лукашэнку. У які бок цяпер развіваецца сітуацыя ва ўкраіне і чым усё можа скончыцца? Сітуацыя ва ўкраіне развіваецца ў дрэнны бок. У дрэнны бок у тым сэнсе, што, напэўна, як падаецца зараз, вось гістарычны момант нанесці Расіі паразу, ён быў у 22 годзе,
Магчыма, ён быў у першай палове 23-го года, але Украіна ў гэты час не атрымала тое, што яна павінна была атрымаць ад Захада. Каб вярнуць свае тэрыторыі, каб нанесці моцныя, яшчэ больш моцныя страты расійскай арміі. Гэта зроблена не было. Сёння ў Украіны сітуацыя складаная, бо Расія свой патэнцыял паступова аднаўляе. Рашучасць змагацца да апошняга яна ў Пуціна відавочна прысутнічае. Адначасова заходняя дапамога, канешне, ідзе, але яна якасна па-ранейшаму не на тым узроўні, на якім яна патрэбна ў краіне. Так што час гуляе хутчэй на баку Расіі. Вось тут асаблівага аптымізму, на жаль, на дадзены момант няма. Ты напісаў дысертацыю па міжваенным перыядзе. Зараз многія параўноўваюць час напярэдадні другой сусветнай з цяперашнім, што вось мы, можа быць, да трэцяй сусветнай набліжаемся. Вось ты як даследчык бачыш нейкія прыкметы, што мы рэальна ідзём да трэцяй сусветнай вайны? Я спадзяюся, што не ідзем. З аднаго боку, як чалавек, я хацеў бы не бачыць гэтага. Як даследчыку мне куды больш складана. Як даследчык я бачу вельмі дрэнныя тэндэнцыі, і я бачу вось гэтую рашучасць расійскага боку, вось гэтую парадыгму, якой мысліць Пуцін і чаго ён жадае, вось гэты рэваншызм, які не ведае мэтаў, не ведае межаў, і рашучасць, якой Расія жадае гэта дасягнуць. Так што я думаю, што мы ідзем менавіта ў гэтым накірунку. Ну, што значыць мы ідзем? Калі тут просто хапае, трэба проста уважліва назіраць за тым, што там распавядае Пуцін, што ён кажа, якія гістарычныя параўнанні ён праводзіць. Вось мне падаецца, што Пуцін ментальна ён ужо знаходзіцца недзе ў 38-м годзе, і ўсё больш і больш ён звяртаецца нават да 39-го года. Для мяне сітуацыя выглядае зараз такім чынам, што Пуцін вырашыў для сябе, што ёсць толькі две магчымасці. Альбо ён усё ж такі дасягне капітуляцыі Захаду, гэта прынамсі, што Захад здасць яму Украіну і можа выканае нават іншыя ўмовы. То бок, гэта вяртанне паступова да таго становішча, якое было ў Еўропе ў 89-м, у 90-м, хутчэй не 89-м, у 91-м годзе. Калі ён не здолее дасягнуць гэтага мірным шляхам, ну, яны відавочна, яны пераводзяць сваю эканоміку на ваенныя рэльсы, ну, вектар, ён жа вядомы. Так што я думаю, што Пуцін жадае атрымаць усё мірным шляхам. Калі не атрымаецца мірным і абмежаваным ваенным шляхам, як зараз ва Ўкраіне, я зусім не выключаю, што ён паспрабуе пайсці на агрэсію супраць НАТО, супраць краінаў НАТО і дасягнуць сваіх мэтаў ваенным шляхам. Ты тут гаворыш пра асноўны трыгер і бок такога патэнцыйнага змагання, як Расею. А ці не можа быць гэта ўвогуле вайна Пекіна з Вашынгтонам па выніку? Там ты не бачыш накалу? Там накал, канешне, таксама ёсць. Ён таксама ёсць, але з аднаго боку у Кітая няма жадання весці вайну. Кітай працуе на перспектыву. Яны дакладна для сябе вырашылі, яны шмат у чым маюць рацыю, што будучыня гэтай планеты яна належыць Кітаю. Кітай зацікаўлены ў паступовым развіцці. Канфлікт з Вашынгтонам, вось такі буйны канфлікт з Вашынгтонам, у дадзены момант ён зусім не ў інтарэсах Кітая. Таму Кітай паводзіць сябе вельмі асцярожна. Падтрымлівае, канешне, Расію, але падтрымлівае стрымана. Яны жадаюць і далей развівацца, і калі будучыні будзе ўжо сапраўды вялікі канфлікт паміж Кітаем і Злучанымі Штатамі, дык яны жадаюць быць у гэты момант больш моцнымі, чым той узровень, на які яны дасягнулі на дадзены момант. З Расіі ўсё інакш. Бо Расія, яна свядома ідзе на гэты канфлікт. Пуцін жадае вярнуць тое, што ў свой час было страчана. Гэта тая генерацыя, Пуцін і яго атачэнне, гэта тыя людзі, якія не перапрацавалі траўму 89-91 года. Яны ўспрымаюць гэты час як паразу. Расія, Савецкі Саюз праіграў, іх час відавочна набліжаецца да канца, ну колькі там
так ці інакш, ён біялагічна набліжаецца да канца. І вось гэта той момант настаў з пункту гледжання Пуціна, калі можна перапісаць гэтую гісторыю, калі можна яшчэ з пазіцыі лузераў выйсці на пазіцыю пераможцаў. І вось зараз Пуцін і яго атачэнне працуюць менавіта над гэтым. Ты дапускаеш тое, што Пуцін можа выкарыстаць ядзерную зброю? Тут ёсць шэраг фактараў. Мы нічога не ведаем пра псіхічны стан Пуціна, то бок тут ёсць толькі розныя разважанні, і мы па-ранейшаму маем вельмі супярэчлівую інфармацыю наконт яго стана здароўя. Вось, якія ў яго дыягназы, ўсё, што заўгодна. І гэта таксама вельмі моцна ўплывае. Я магу себе, канешне, уявіць, што Пуцін аддасць такой загад. Калі ён будзе знаходзіцца амаль ужо ў сцяны, няма будзе ісці куды, калі супрацьстаянне дасягне такога ўзроўня, я цалкам себе уяўляю, што гэты чалавек можа аддаць такі загад. Нягледзячы там на тое, што там шмат пішуць, што гэта чалавек баязлівец, іншае. Яму ўжо праблема заключаецца ў тым для Пуціна, што яму ўжо няма чаго страчваць. Усе свае рубіконы ён ужо перайшоў. Ён робіць, кожным крокам ён робіць тое, што лічыцца абсалютна немагчымым. Вось як лічылася вайна ў Еўропе, немагчыма. Пытанне межаў, што нехта будзе межы ў Еўропе мяняць, усё казалася немагчымым. А што тычыцца ядзернай зброі, давайте разважаць лагічна. Мы, канешне, можам сказаць усё, што яны там у Расіі кажуць, Пуцін, Медведзеў, там Лаўроў, што гэта ўсё прапаганда. Добра, хай гэта будзе прапаганда. Так лягчэй казаць, што гэта ўсё прапаганда. Але ёсць таксама хапае гістарычных прыкладаў, калі палітыкі, розныя палітыкі, тое, з чым яны пагражалі, і гэта падавалася абсалютна неверагодным, калі яны гэта рэалізоўвалі. Вось мы зараз знаходзімся ў Германіі. У Германіі, менавіта ў Германіі ёсць такі гістарычны вопыт, калі Адольф Гітлер у 20-е гады распавядаў пра ўсе свае планы, што ён збіраецца ў будучыні зрабіць, калі ён прыйдзе да ўлады, каго ён збіраецца знішчаць, з кім ён збіраецца ваяваць і іншае. Гэта ўсё ў 20-е гады ўспрымалася, што тут казаць, гэта ж не сур'ёзна, хто гэта будзе рабіць? Гэта ж абсалютна фантастычныя рэчы, гэта блюзнерства, іншае. 33-й год. Ён прыходзіць да ўлады і пачынае метадычна рабіць менавіта тое, што ён абяцаў у 20-е годы. Тое, што ў 20-е годы не ўспрымалася. А зараз у расійскім выпадку мы маем справу з людзьмі, якія знаходзяцца ва ўладзе. І яны кажуць пра гэта, яны кажуць пра ядзерную вайну, там ідуць гэтыя ядзерныя пагрозы. Мы можам сказаць, гэта ўсё пагрозы, гэта не важна. Але мне падаецца, так рабіць не трэба. Не трэба іх баяцца. Яны жадаюць, каб мы іх баяліся. Але ўспрымаць сур'ёзна ўсе гэтыя пагрозы патрэбна. Гісторык Латышонак казаў, што ў выпадку ядзернага Армагеддону Расія ударыць па Варшаве, амерыканцы па Менску. Наколькі гэта верагодна? Скажем так, я не думаю, шчыра кажучы, што там удар будзе адразу, вось менавіта такая камбінацыя, расійскі удар па Варшаве і ў адказ амерыканскі удар па Менску. Магчыма, калі нешта такое будзе з расійскага боку, там не будзе адразу адказ ядзернай зброі з амерыканскага боку, ён хутчэй будзе канвенцыянальны, але гэта ўсё такія магчымасці, ўсё такія тэарэтычныя, жахлівыя тэарэтычныя разважанні. Тое, што ў выпадку такога супрацьстаяння Беларусь не застанецца ў баку, што Беларусь стане арэнай вайны, што Беларусь будзе ў вельмі дрэнным становішчы, гэта відавочна. То бок, гэтая верагоднасць таго, што вайна прыйдзе ў Беларусь, яна вельмі велізарная, насамрэч. І тое, што пакуль на тэрыторыі Беларусі няма баявых дзеянняў, і тое, што беларуская армія не ўдзельнічае ў вайне, гэта пака, назовем гэта так, шчасце. Гэта сапраўды шчасце з беларускага пункту гледжання, але гэта можа змяніцца ў любы момант.
Ці перарасце імперыялістычная вайна ў Расіі ў вайну грамадзянскую? У Расіі вялікая колькасць супярэчнасцяў, вялікая колькасць канфліктаў. І гэтыя канфлікты, яны раз-пораз выходзяць на паверхню. Пуцінскі рэжым, ён таксама падаецца, як і лукашэнкаўскі, вось такі моцны, такі стабільны, іншае. Ну, з другога боку, мы ж нават бачылі падчас мяцежу Прыгожына, зусім ён не такі ўжо стабільны і не такі ўжо моцны. Грунтоўныя праблемы, якія ў Расіі ёсць, міжнацыянальныя адносіны, міжрэлігійныя адносіны, гэта тыя праблемы, якія там не вырашаны. Яны проста зараз не знаходзяцца на паверхні, паколькі там досыць нармальнае, ну, адносна нармальнае эканамічнае становішча, і няма такіх эканамічных перашкод, эканамічных праблем, пры якіх гэтыя пытанні выйшлі бы на першы план. Але гэта не значыць, што іх няма. Патэнцыял у такой краіне, як Расія, міжканфесіянальны, міжрэлігійны і іншае, патэнцыял да грамадскага супрацьстаяння, ён прысутнічае. І калі там рэжым можа стаць там трошкі больш свабодным, трошки ліберальным, гэтыя ўсе праблемы могуць выйсці на паверхню. Альбо яны могуць проста ў выпадку нейкага там катаклізму выйсці. Бо ніхто не ведае, калі гэтая палка будзе, калі тут яе можна перагнуць. Мы ж бачылі нават падчас гэтай частковай мабілізацыі, як там выходзілі жанчыны ў Дагестане. Альбо зараз там у Бураці і ў іншых частках, што там незадаволенасць у сацыяльных сетках. Пра гэта ж таксама пішуць. То бок там гэтых праблем хапае. Грамадзянская вайна, гэта для Расіі, гэта адзін з магчымых сцэнарыяў, канешне. У сухім астатку, калі уявіць, што лінія фронту зараз замарожваецца, Расія больш страціла ці набыла? Расія, канешне, калі ўзяць іх пачатковыя мэты, якія былі, яны іх не дасягнулі. Але ўсё ж такі тэрыторыі яны ў гэтым выпадку набылі. Пуціну ёсць што прадаць свайму насельніцтву, што прадэманстраваць. Так што я б тут замарозку вайны ў сённяшнім выглядзе, я б з пункту гледжання сённяшняй Расіі, гэта не параза. Гэта дакладна не параза, але я не думаю, што тая замарозка, пра якую тут зараз раз-пораз разважаюць, што ў яе ёсць нейкія перспектывы. Яна не вырашае галоўных праблемаў гэтай вайны. І гэта не тое, з чым можа пагадзіцца Кіеў, гэта не тое, з чым можа пагадзіцца Масква. То бок магчымая замарозка толькі на пэўны час, і я думаю, не працяглы час, і хутчэй за ўсё вайна проста працягнецца праз нейкі час ізноў. Расія пакіне Зеленскага ў жывых? Тут насамрэч мы ж ведаем, што колькі разоў яны ўжо імкнуліся яго забіць. Гэта асабісты вораг, яны Пуцін, і ён будзе імкнуцца Зеленскага знішчыць. І дамоўленасці паміж сённяшнім расійскім кіраўніцтвам і Зеленскім гэта цяжка сябе выявіць. Я думаю, што спробы замахаў на Зеленскага яны працягнуцца. А што будзе з Беларусю пасля вайны? Гэта залежыць ад таго, калі скончыцца вайна і на якіх умовах яна скончыцца. Калі будзе такая замарозка вайны, назовем гэта так, то, канешне, гэта ў пэўным сэнсе умацуе рэжым Лукашэнкі, але адначасова у Лукашэнка і будзе у пэўнай складанай сітуацыі, бо зараз Расія зацікаўлена ў Беларусі геапалітычна. Гэта азначае для Лукашэнкі эканамічныя прэферэнцыі, і новыя эканамічныя магчымасці, і жаданне Расіі далей утрымліваць гэты рэжым. Гэта сённяшняе становішча. Калі вайна, так бы мовіць, будзе замарожана, тады Расія страціць, Лукашэнка і лукашэнкаўскі рэжым, і Беларусь, яны страцяць для Расіі такую вагу. Таму, можа, будзе менш падтрымкі з расійскага боку і будзе больш ціску з расійскага боку. Бо пакуль Расія паводзіць сябе з Лукашэнкам, так бы мовіць, не трошки, яна паводзіць сябе так лагодна, назовем гэта так. Не трэба яго там асабліва крыўдзіць, давайте будзем улічваць яго асаблівасці і іншае. Там нейкай крытыкі Лукашэнкі ў расійскіх медыя яе ўвогуле няма, і відавочна, што гэта загад зверху, што давайте вось Лукашэнку, нашага саюзніка, мы больш не будзем крыўдзіць, каб нічога там такога не было. Калі ж Расія, мы сябе ўявім, што Расія сапраўды дамагнецца ўсіх сваіх мэтаў ва ўкраіне,
калі ў іх атрымаецца паставіць Украіну пад свой кантроль альбо нават захапіць значную частку, яшчэ большую частку Украіны, ну тады Беларусь, канешне, чакае вельмі незайздросны лёс, таму што наступным крокам пасля інкарпорацыі Украіны альбо часткі Украіны ў склад Расіі тое ж самае можа адбыцца з Беларусю, гэта значыць поўнае знішчэнне беларускай незалежнасці, беларускай дзяржаўнасці у самым дрэнным выпадку, альбо поўны кантроль. Ну, да поўнага кантролю над Беларусю яны імкнуцца і сёння. І я думаю, што яны для сябе ўжо, як я казаў, што яны для сябе гэта вырашылі. Яны лічаць, што Беларусь ўжо нікуды не дзенецца, што Беларусь у іх кішэні, што яны Беларусь цалкам кантралююць, і ўсе там астатнія справы, на якой ступені Беларусь трэба ўключыць у склад Расійскай Федэрацыі, якія атрыбуты беларускай дзяржаўнасці павінны захавацца, яны хутчэй за ўсё лічаць, што гэта ўжо такое, ну, другаснае пытанне. Прынцыповы кантроль ён прысутнічае, і Беларусь нікуды не дзенецца. Вось гэтае ўяўленне, як мне падаецца, у кіраўніцтве Расіі пануе. Вось гэтая вайна, яна зрабіла беларускае грамадства больш прарасійскім, прапуцінскім ці наадварот, больш праўкраінскім? Я б сказаў так, яна хутчэй дадаткова раскалола беларускае грамадства, якое ўжо было расколата ў 2020 годзе. Канешне, у Беларусі хапае людзей, якія настроены прарасійскі, і гэта нават тыя даследаванні, якія праводзяцца у Беларусі, якія часта ўспрымаюцца крытычна, я маю на ўвазе даследаванні Чэтэм Хауса, і, канешне, гэта такая справа праводзіць даследаванні ў дыктатуры. Ну, добра. Усё ж такі выглядае такім чынам, што людзей, якія настроены прарасійску, хапае. Акрамя таго, беларуская дзяржаўная прапаганда, яна зрабілася філіялам расійскай прапаганды. І сама расійская прапаганда, яна таксама працуе. Адначасова хапае ў Беларусі іх шмат тых людзей, якія настроены праўкраінску. І гэта таксама відавочна. І значная частка, канешне, відавочна ёсць, якой, у прынцыпе, якая не мае выражанай пазіцыі і галоўным чынам жадае, каб вайна не прыйшла ў Беларусь. Думаю, што далей колькасць людзей, якія настроены прарасійскі, яна памяншацца не будзе. Магчыма, яна нават будзе павялічвацца праз менавіта ўплыў расійскай прапаганды і ўсяго таго прапагандысцкага апарату і адгароджанасці Беларусі ад свету. Скажам так, тэндэнцыя ў гэтым сэнсе яна нядобрая. Як гэтая вайна ўвогуле змяніла расклад сілаў у свеце? Яна показала Захаду, перш за ўсё, што на баку Захада стаіць меншасць. Вось калі мы зараз паглядзім сітуацыю з Украінай, ну хто падтрымлівае Украіну? Украіну падтрымліваюць зброяй і эканамічна заходнія краіны. Там дыпламатычна тыя таксама заходнія краіны і тыя краіны ў гэтым свеце, якія хутчэй стаяць на заходнім баку, там пэўныя афрыканскія краіны і іншыя. Калі ж мы паглядзім на астатні свет, значная колькасць афрыканскіх краінаў, азіяцкіх краінаў, яны глядзяць на гэтую вайну абсалютна спакойна і ставяцца да Расіі нейтральнай, нават у пэўным сэнсе пазітыўна. Яна показала, што дэмакратычных краінаў у гэтым свеце, ну гэта было і вядома і раней, што іх не так шмат, што яны знаходзяцца ў меншасці і што ўплыў у іх абмежаваны. Так што на дадзены момант на галоўныя пазіцыі ўсё больш выходзяць так званыя краіны глобальнага поўдня, якія дынамічна развіваюцца, і яны ў большасці сваёй краіны зусім не дэмакратычныя. Так што лёс дэмакратыі ў будучыні, ён, магчыма, нават і не зайздросны. Што будзе з Арменіяй? У Арменіі будуць цяжкія часы. Арменія будзе спрабаваць рухацца ў заходнім накірунку. У них і іншай магчымасці зараз няма, бо ўсё тое, што прымушала Арменію арыентавацца на Расію, там і становішча, і Карабах, і супярэчнасці з Азербайджанам, вайна з Азербайджанам, гэта ўсё адыходзіць паступова на другі план. Тое, што Расія Арменіі здрадзіла ў гэтым канфлікце, ў гэтай вайне з Азербайджанам, гэта відавочна. Усё тое, што рабіла Арменія, усе гэтыя інтэграцыйныя праекты
прарасійскія, расійскія інтэграцыйныя праекты, у якіх Арменія ўдзельнічала, гэта хутчэй было вымушана, бо яны спадзяваліся на падтрымку Расіі, якую яны ў выніку не атрымалі. Таму армянскае грамадства будзе хутчэй за ўсё рухацца ў заходнім накірунку. Ну, Расія, я думаю, так проста гэту сітуацыю не пакіне. Яны будуць імкнуцца усім, будуць прыкладваць намаганні, каб заваліць Пашыняна і ўсё ж такі прывесці ў Арменіі да ўлады прарасійскія сілы. Што будзе з Грузіяй? На дадзены момант Грузія страчвае гэтую еўрапейскую опцыю. Вось, магчыма, і я нават падаецца, што гэтая версія мае пад сабой нейкую глебу, што нават вось за гэты больш прарасійскі вектар Грузіі Масква, магчыма, нават абяцала нешта кшталту вяртання Абхазіі і паўднёвай Асетіі. Магчыма, чаму не? Абяцаць-то яны маглі, абяцаць не азначае выконваць. Сённяшнія грузінскія ўлады, яны знішчаюць вось гэты заходні вектар развіцця. Калі яны працягнуць у гэтым накірунку, Грузія будзе рабіцца ўсё больш прарасійскай краінай, і гэта, я думаю, будзе таксама прыводзіць для ўнутрыпалітычных турбуленцый, бо грузінскае грамадства, асабліва грузінская моладзь, якая ўсё ж такі за гэтыя часы вырасла пад значным заходнім уплывам і з арыентацыі на Злучаныя Штаты і на Еўропу, ёй будзе цяжка пагадзіцца вось з гэтым новым вектарам развіцця. Так што я думаю, што Грузію ў бліжэйшыя часы чакае досыць такая турбулентная эпоха. Што будзе з Малдовай? У Малдовы я ўсё ж такі все залежыць ад таго, як там будуць выбары. Я калі не памыляюсь, у іх у гэтым годзе выбары. Для еўрапейцаў, асабліва для Францыі, якая там досыць актыўна ўдзельнічае на гэтым малдоўскім накірунку, для еўрапейцаў вельмі важна захаваць Малдову ў якасці празаходняй краіны. Так, гэта таксама будзе цяжкае змаганне за Малдову, але я думаю, што вось гэты празаходні вектар, ён у Малдове захаваецца. Што будзе з Амерыкай, калі да ўлады прыйдзе Трамп? Ну, я думаю, што гэта не ведае нават сам Трамп, што будзе з Злучанымі Штатамі, у якім накірунку ён будзе праводзіць палітыку. Мне падаецца, што гэта таксама будзе вельмі супярэчлівы час для Злучаных Штатаў, але вось гэтыя сцэнарыі, якія раз-пораз, асабліва ў Еўропе, узнікаюць, ператварэнне Злучаных Штатаў у кшталту дыктатуры, мне гэта падаецца малаверагодным. Я думаю, што Злучаныя Штаты будуць развівацца прыкладна так, як гэта ўжо было падчас першага перыяду знаходжання Трампа ва ўладзе. Я нават не ўпэўнены, што Трамп спыніць дапамогу Украіне. Я нават магу сябе ўявіць, што яе можа быць і нават больш будзе, чым у часы Байдена. Галоўнае ў сувязі з Трампам, і гэта адрознівае яго ад Байдена, гэта непрадказальнасць. Вось Трамп – гэта чалавек вельмі імпульсіўны, у яго няма сістэматычнага погляду. Вось у выпадку Байден, ён прадказальны. Вось як ён мысліць, як ён глядзіць на свет, што яму важна, што яму не важна, гэта зразумела. У выпадку Трампа гэтага няма. Таму эпоха Трампа – гэта будзе эпоха сюрпрызаў. Як адмоўных, магчыма, будзе хапаць і адмоўных сюрпрызаў, а можа і будуць і пазітыўныя сюрпрызы, нават на украінскім напрамку. Гэта я таксама не выключаю. Я чула думку, што вось гэтая параза мірных пратэстаў у Беларусі гэта ўвогуле вельмі драматычны званочак для ўсяго свету, таму што гэта тэарэтычна можа азначаць, што ўсё ў 21 стагоддзі перамагчы мірнымі пратэстамі узброены таталітарны рэжым, дыктатура ўжо проста немагчыма. Наколькі гэта так? Ці можам мы так разважаць? Таму што ўсё ж такі выйшла вельмі шмат людзей. І як бы звычайна пры такіх пратэстах перамены адбываліся. Чаму не адбылося ў Беларусі? А вось тут якраз адыгрываюць ролю гэтыя беларускія асаблівасці Лукашэнкі. Калі тут паглядзець на іншых дыктатараў, яны, большасць дыктатараў, напэўна, у такіх умовах, яны селі за стол перамоваў, пачалі размаўляць, пачалі шукаць там нейкі кампраміс.
І калі б Лукашенко, напрыклад, там 9 жніўня замест таго, каб зброі падаўляць гэтыя пратэсты, нейкі кампраміс, нейкія перамовы прапанаваў бы, ну так можна было б знайсці нават тое выйсце, якое можа і таго ж Лукашенко ў пэўным сэнсе бы задаволіла. Но гэта ж не Лукашенко. Лукашенко – гэта чалавек, які не схільны да кампрамісаў. Тут сыгралі ролю яго асаблівасці. Чалавек, які гатовы ісці да канца, для якога ўлада ўсё, які не можа уявіць сваё існаванне па-за межамі гэтай улады. Так што адказ гэтага рэжыма, з сённяшняга пункта гледжання, ён быў відавочны, і Лукашенко, напэўна, быў гатовы ў 2020 годзе ісці яшчэ далей. Калі б спатрэбілася падаўляць пратэсты яшчэ больш жорстка, яшчэ больш крывава, ён, напэўна, пайшоў бы такім шляхам. Гэта не значыць, што мірны пратэст не можа ў прынцыпе перамагчы. Гэта проста розніца, ёсць розныя дыктатуры, розныя чалавечыя фактары. Нейкага дыктатара можна перамагчы такім чынам, і гэтых прыкладаў таксама хапае. У выпадку Лукашэнкі, відавочна, яго перамагчы мірнымі пратэстамі было немагчыма. Зараз дыктатары ўзброююцца штучным інтэлектам. Ці можна будзе ўвогуле перамагчы дыктатуру ўзброеную такой зброяй? І зноў жа, час не стаіць на месцы, і таксама дыктатуры, яны рыхтуюцца. І зараз, калі мы паглядзім міжнародны тренд, ён выглядае вельмі адмоўна. Дэмакратычная краіна становіцца ўсё менш і менш, дыктатура становіцца ўсё больш і больш. І, канешне, вось тыя тэхнічныя новаввядзенні, яны гэта вельмі добра выкарыстоўваюць для сваіх мэтаў. Дастаткова паглядзець хаця б на Кітай, як у іх гэта атрымліваецца. Так што змаганне з дыктатурамі, яно ніколі не было лёгкім. Гэта ніколі не было так у гісторыі, што бац, і ўсё, дыктатуры няма, мы гэтую дыктатуру зверглі. Дыктатары прыходзяць да ўлады не для таго, каб іх зверглі. Яны прыходзяць да ўлады і адразу выбудоўваюць сістэму такім чынам, каб захавацца ва ўладзе як мага большы час. Так што ўсё, што мы тэхнічна зараз прыходзіць, канешне, гэта і на карысць людзей, гэта можна выкарыстоўваць у мэтах дэмакраты, але гэта таксама выкарыстоўваецца і дыктатарскімі рэжымамі, як мы бачым, выкарыстоўваецца таксама паспяхова, і, дарэчы, таксама у Беларусі выкарыстоўваецца паспяхова. Калі ў Беларусі будзе дэмакраты? Спадзяюся, што хутка. Мне хочацца спадзявацца, калі мы прыйдзем да высновы, што дэмакраты там не будзе ў прынцыпе, што вось сёння Лукашенко, а потым будзе, там, умоўна кажучы, калектыўны Лукашенко, то ўсё, што робяць дэмакратычныя сілы, ўсё, што робяць прыхільнікі зменаў у Беларусі, то гэта не мае ніякага сэнсу, калі мы прыйдзем да такіх высноваў. Таму не хацелася бы прыходзіць да такіх высноваў. Ёсць каштоўнасці, дэмакратычныя каштоўнасці, ёсць свабода. І за свабоду мае сэнс змагацца. Нават калі ты не ўпэўнены ў тым, што ты пераможаш. Нават калі тебе падаецца, што твае шансы амаль роўныя нулю. Но калі ты апусціў рукі, калі ты сказаў «Усё, гісторыя скончана, мы прайгралі, у нас няма ніякага шансу», вось у гэты момант ты прайграў. Калі ты працягваеш змаганне, ты яшчэ можаш перамагчы. Усё па Караткевічу. На прыкладзе іншых рэжымаў, вось што варта рабіць апазіцыі цяпер? Што мае сэнс рабіць? І зноў жа, апазіцыі, дэмакратычным сілам трэба улічваць знешнепалітычны кантэкст. Канешне, трэба таму і арыентавацца і на заходнюю пазіцыю, і ўсіх тых дэмакратычныя краіны, якія ёсць, але не трэба забывацца і пра грамадства ўнутры Беларусі. Галоўным павінны быць інтарэсы людзей, якія жывуць у Беларусі. Гэта, напрыклад, вельмі важна па пытанням санкцый. Калі дэмакратычныя сілы разважаюць пра санкцыі, патрабуюць нейкіх дадатковых санкцый, вельмі важна, каб гэтыя санкцыі па магчымасці не працавалі супраць тых людзей, якія жывуць у Беларусі. Бо гэта ў выніку ўсё будзе контрпрадуктыўна, калі людзі ў Беларусі будуць ад гэтага страчваць. Але аб'ектыўна трэба сказаць, што беларускім дэмакратычным сілам не пазайздросціш. Умовы
працы ў Беларусі адсутнічаюць, працаваць у Беларусі немагчыма, уплываць на людзей у Беларусі вельмі складана з прычыны кантэксту, які ёсць. А што тычыцца захаду, канешне, з захадам можна размаўляць, з захаду можна нешта прапаноўваць, але і тут магчымасці нейкага ўплыва з пункту гледжання захада яны абмежаваны. Ну, не трэба забывацца пра адну, ну, хіба банальную, але ўсё ж таки важную рэч. У захада свае інтарэсы. І перш за ўсё стаяць гэтыя інтарэсы. Большага для беларусаў, чи самі беларусы, захад рабіць не будзе. Калі захад недзе працуе, нешта прасоўвае, ён перш за ўсё зацікаўлены ў сваіх уласных інтарэсах. А што рабіць людзям у Беларусі? Людзям у Беларусі, першае, не трэба страчваць надзею. Так, я не хочу тут рабіць нейкія наіўныя ілюзіі, што сітуацыя нейкім чынам выправіцца. Сітуацыя цяжкая. І трэба разлічваць, трэба улічваць, што сітуацыя можа стаць яшчэ больш цяжкай. Але, можа, тут трошкі дапаможа Саламонова мудрасць, што і гэта калі-небудзь пройдзе. І гэта калі-небудзь скончыцца. Гэты час проста трэба вытрымаць. Гэта вось тое, што выпала на лёс беларусаў. Гэта складаная, гэта шмат у чым жахлівая гісторыя. Яе трэба вытрымаць, не страціўшы свой чалавечы твар. Лёгка, напэўна, сказаць, цяжка рэалізаваць. Но я спадзяюся, што у людзей гэта атрымаецца. Дзякуй табе за размову. Дзякуй.